Ну што, паважаныя сябры, мы зараз залятаем, як сапраўдныя крумкачы, на чарговую сустрэчу незвычайна фантастычнай каманды у другой лізе чэмпіянату Беларусі па футболе сярод каманд другой лігі. Ну і зараз пачынаецца сустрэча з менскім энергетыкам БДАТУ, таксама вядомым як ФСК энергетык. Карацей, два энергетыка ў нас, але сёння менавіта той, з якім мы гулялі і апошнія некалькі сезонаў. Гэту сустрэчу для вас каментуем удваіх. Як звычайна, з вами сёння Дмітрий Подгорны і мой паважаны калега Алексей Борисевич. Канешне, Лёша, вітаю цябе. Вітаю вас, паважаныя заўзятары. Цікавы футбол нас сёння чакае, я ў гэтым перакананы. Ён будзе пэўны эмацыйны, можа быць часам трошачку брудны, але насычаны на падзею, у гэтым я выключна перакананы. Вось, ведаеш, у мяне наадварот нейкія такія адчуванні і ачаканні ад гэтага матча, што ён не будзе досыць брудным, але вось чамусьці я разлічваю, як традыцыйна, на вялікую колькасць забітых мячоў, бо вось энергетык гэта адна з тых каманд, якой мы за ўсю гісторыю нашых супрацьстаянняў накалацілі больш за 40 мячоў. Лёша, уяві сябе, больш за 40. Але трэба адзначыць тое, што вось ёсць пакуль такая тэндэнцыя, пакуль што не традыцыя, што з кожным сезонам быццам бы больш цяжкія матчы у нас здараюцца з энергетыкам. Вось апошні сезон правялі ўвогуле не на раўных, канешне, па ліку, але ўсё ж такі 4-1 і 2-1. Вось так, ніякіх там 9 і 5-0, ну, але таксама так чакаю цікавай сёння гульні. Крумкачы ў чорнай форме, а энергетык у белай, і гульня пачалася. Ну што, давайте стартовых складаў распачнем, калі ўжо гульня стартавала. Наша команда сегодня выступае у наступным складзе. Браму абараняе нумар 12 Віталь Зыгмантович, другі Пантелей Иваненко, трэці Алексей Козловский, чацвёрты Мирослав Тамкович, пяты Януш Ладуцько, ён капітан каманды, сёмы Ілля Зайцаў, 10 Владислав Морозик, 13 Евген Гардзейчык, нумар 18 Алексей Баранов, 77 Александр Варанович и нумар 89 Сергей Лынько, галоўны тренер команды Владимир Бушма. Ну і нашыя супернікі на сёння, нагадваю, ФСК энергетык. Нумар 1 Тимофей Тиханович у браме, другі Владимир Шибека, трэці Данил Гарачка, пяты Віталь Савошка, шосты Данил Супрунюк, сёмы Віктор Завадзіч, ён нападнік, восьмы Микита Шпілеўскі, дзявяты Даўран Кулышоў, 15-й капітан каманды Сергей Тарчыла, Антон Малах под 23-м нумаром і Владислав Луговскі под нумаром 27-м. Добра вядома нам Павел Волчецкі сёння прэзентуе каманду як галоўны трэнер. І тым часам наша каманда ідзе ў першую атаку ў гэты матч, але Мирослав Тамкович, чалавек, якого мы як бы адзначалі за вельмі ўдалую у тым ліку тэхніку, у гэтай сітуацыі трошку заблытаўся ў нагах і мяч гэты згубіў. Сябры, нагадаю, па традыцыі гэты матч глядзім, намагаемся глядзець на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Калі ласка, падтрымлівайце нас па спасылцы, па трансляцыі можаце падтрымаць і грашова, і таксама будзем удзячны, калі будзеце ўзаемадзейнічаць з намі з Дімам у чаце пад трансляцыяй. Калі ласка, калі раптам ёсць нейкія праблемы з гукам, з карцінкай, я спадзяюся, іх ні ў якім разе няма, то пра гэта абавязкова паведамляйце ў чаце, будзем і туды зазіраць час ад часу. Ну і, канешне, калі у вас ёсць нейкая цікавая інфармацыя, так здаралася ўжо на нашых матчах, то таксама пішыце. Мы гэта, напэўна, агучым. Ну, што, на мой погляд, трэба звярнуць таксама увагу на тое, як сёння нашыя футбалісты расставіліся па поле, але пра гэта пазней, бо атакуе энергетык, падзенне, і мяч сыходзіць за межы поля, сыходзіць на першы кутавы. У гэтым матчы паглядзім яго і потым вернемся да некаторых дэталяў, якія сёння звязаныя з складам нашай каманды і гульнявымі фармацыямі, якія мы можам наблюдаць на поле. Пакуль Даніил Сапрунюк, нумар 6, будзе выконваць гэтую падачу, верхам яе выконвае. Хто будзе першы на мячы? Евген Гардзейчык, здаецца, разряджае абстаноўку. Не, гэта нумар 3 Алексей Козловскі. Выбівае мяч. Але Лынько за мяч не зачапіўся, на вялікі для нас жаль. Трошку неўдала здалося, ён напрацаваў гэты непросты верхавы мяч і не атрымалася зладзіць контратаку нашым футбалістам. Перадача ў цэнтр на, канешне, Януша Ладуцьку.
Ввогуле звяртаем увагу, што Януш гуляе ўжо другі матч запар у апорнай зоне. Пачаткова гэта было звязана з ратацыяй, бо шмат матчаў наша каманда правяла на перадапошнім тыдні. Дарэчы, амаль такі ж тыдзень будзе у нас і наступны. Вось зараз мы гуляем з Энергетыкам, у сераду ўжо гуляем з Бабоўняй у Кубке Беларусі. Чацвер, толькі давай не блытаць гледачоў, можа нехта збярэцца паехаць. Чацвер, прашу прабачэння, і, канешне, выходная таксама наш аддае яшчэ адзін тур другой лігі. Але вось другі матч запар. Януш Ладуцька выступае менавіта ў паўабароне. Цікавая пазіцыя для Януша. Ён там на самой справе гуляў у сваёй кар'еры, і ён даволі добра там спраўляецца з задачамі. Але сёння прычына яшчэ і тая, што Арсень Старыкаў, які атрымаў траўму па ходзе матча з Трукспорам, сёння не знаходзіцца ў заяўцы каманды. Ну, няхай ачуняе. Чакаем мы, відавочна, Арсеня у складзе. Мега карысны гулец для крумкачоў апошніх сезонаў, такая жывая легенда. Пра іншае таксама сёння з паўабаронцаў няма у стартавым складзе Яна Камарова. Пра гэта пазней, бо вось зараз такая небяспечная атака ад Энергетыка. Энергетык, перадача і удар па варотах. Гэта Кулышоў. Добра знаёмы нам з табой футбаліст. Паспеў ён пагуляць нават за Крумкача, але, праўда, не ў афіцыйных матчах, а ў матчах перадсезонных. Даўран спрабаваў сябе ў футболцы Крумкачоў, але не пераканаў, наколькі я разумею, трэнерскі штаб у тым, што варта прыцягваць этого футбаліста да гульні, да афіцыйных матчаў за Крумкачы, і бачым, што цяпер ён бароніць склад футбольнага клуба «Энергетык». Я так разумею, сёння мае пэўную матывацыю. Мабыць, нават крыўду, але хто ведае? Ну, тым не менш, паназіраем, да, наколькі гэты футбаліст будзе сёння зараджаны. Я думаю, пасля такіх вось, ну, трошку неўдалых дзеянняў, якія не пераканалі трэнерскі штаб, я думаю, ён будзе прагнуць паказаць, на што ён здольны. А пакуль можна, Дзіма, згадаць, ты ўсё так казаў вакол. Давай досыць канкрэтныя лічбы агучым. Гэта 11-й матч паміж камандамі. Усе 10 папярэдніх скончыліся на карысць нашай каманды. 44 мячы каманда забіла, ўсяго 4 прапусціла. То бок ты правільна казаў, што ў сярэднім, ну, 4 з хвосцікам мячы мы забіваем. Энергетыку. Ну і самая буйная перамога пакуль што гэта верасень 23-го года. Той матч мы з табой таксама каментавалі. Апасна! Ось якая спроба ад Януша Ладуцькі. Дарэчы, ён біў з лёту, прабіў моцна, не вельмі дакладна моцна, але ўсё ж такі даволі небяспечна па браме, якую абараняе сёння, нагадаю, Тимофей Тиханович. Давай я трошку перафармалюю твой выраз. Па браме зараз прабіваў не проста Януш Ладуцька, а 11-й бомбардзір у гісторыі другой лігі, на хвіліначку. Яшчэ, здаецца, 2 мячы, і Януш выйдзе ў топ-10 бомбардзіраў другой лігі за ўсе часы. Таму мы з табой, напэўна, зычым яму як мана хутчэй далучыцца да гэтага элітнага клуба. Ну, ведаеш, у Януша на самой справе даволі шмат шансаў трапіць туды, таму што Януш, як ты ведаеш, з'яўляецца, між іншым, штатным выканаўцам, напрыклад, пенальці. А пенальці, яны, ну, здараюцца часам, і калі Януш будзе іх так жа добра рэалізоўваць, як гэта было ў першых матчах гэтага сезону, то так, ён хутка апынецца сярод лепшых. З Алексеем Хадневічым, дарэчы. Ну, Алексей Хадзевіч наогул гэты спіс узначальвае. Больш за 200 галоў на ягоным рахунку. У Януша трошку больш сціплыя паказнікі. Вось, і што тычыцца, ведаеш, пенальці, да, я зазірнуў пратакол, ёсць сёння на лаве запасных Расціслаў Серыя. Гэта значыць, што калі на поле ён з'явіцца, то пенальці мы з табой мусім чакаць. Бо пакуль ужо, здаецца, 2 пенальці ў гэтым сезоне Расціслаў паспеў зарабіць, абодва, здаецца, былі рэалізаваны. Так. Бо той пенальці, калі Сеня Старыкаў кубкавы матч зарабіў, здаецца, тады Марозік зарабіў. Здаецца, зарабіў нехта іншы, так. Ці Заслаў Марозік, ці Варановіч, але я дакладна не памятаю. Але гэта ўжо мінулае, тым больш на што не уплывовае. Ну, а гэта стрэл міма. Сёння ў цікавых умовах мы з тобой будзем працаваць. Сумую, люблю, правда, такія матчы, калі мусім мы з тобой трошку перакрыкваць, змагацца, да, з заўзятарскім сектарам нашай каманды, трошку не дачуваем аднаго, але перадолем любыя перашкоды, абы заўзятары былі на стадыёне. Так, як і заўсёды. Ведаеш, на Арцар БДУ мы заўсёды змагаемся ці з дыктарам, ці з тым, як гучна сябе паводзяць заўзятары, але мы, канешне,
Нас вельмі цешыць тое, што крумкачы 12-й гулец дагэтуль з намі. Ну што, Ланько не хапае зараз тэхнікі Сергею. Ён вельмі чакаў кагосьці, хто все ж таки знойдзе пазіцыю перад брамамі. Ён уже быў гатовы стрэліць, але нікога там не апынулася, і зараз ён выказвае, дагэтуль выказвае свае пэўныя прэтэнзіі да сукаманднікаў, а да мячу на кутавым падышоў Варанович, здаецца. Падача высокая, Баранаў, ён там змагаецца, пералятае мяч амаль штрафную пляцоўку і сыходзіць на бакавы аут. Зойдзем, зноў жа ёсць паўза, пачатак матча, давай выкладаць, што ў нас там адбываецца наогул у чэмпіянаце. Хачу прыгадаць вынікі іншых матчаў тура. Рцор БДУ, Рцар БДУ, ён жа Энергетык у гэтым туры 2-0 перамог Ураджайную, хаця матч атрымаўся досыць непросты, там такі ў канцоўцы Энергетык даціснуў якраз такі Ураджайную. Таксама варта адзначыць, што Дюшар ВФСТ Дынамо перамагло Туркспорт таксама з лікам 2-0. І былі таксама сёння два матчы, якія скончыліся з аднолькавым лікам 4-1. БДУ перамог Трактар, шмат пакутлівы Трактар, тая машына ўсё, якая ніяк не завядзецца. І таксама варта адзначыць, што мінскі Спартак перамог Інформ з лікам 4-1. Бачыш, два матчы па 2-0, два па 4-1. Які лік сёння мы з табой чакаем, гэта добрае пытанне, але калі гэта будзе некі адзін з двух лікаў на карысць нашай каманды, я не буду не супраць ні ў якім разе. Я з тобой згодны, зараз зноў небяспечна Варанович. Ён таксама спрабаваў прабіць з лёту. Ведаш, сёння самыя такія вострыя моманты з боку крумкачоў былі неяк такія падобныя, бо білі нашыя футбалісты з лёту пасля перадачаў верхавых. Ну, Алексей Баранов зараз змагаецца ў цэнтры. Ладуська, перадач на Варановича, зараз у стенашку згулялі з Марозікам. І падзенне Варановича збілі, здаецца, на броўцы, але ведаеш, суддзя матча, якога мы, як і заўсёды, забыліся прадставіць, гэта Ілля Шэліх, нам даволі вядомы, ён не ўбачыў нічога супраць праўнага. Ну, а Іллю Шэлігу сёння дапамагаюць Іван Спругяш на бліжэйшай да нас броўцы і Юрый Харуженко. Інспектор сённяшняга матча Дмітрый Ясенскі, рэзервовага арбітра зноў не завезлі, нейкі дэфіцыт на рынку. Давай не будзем пра гэта маўчаць, бо гэта сапраўды нейкі здзек над футболам. Я зноў жа звяртаюся да Федэрацыі футбола горада Мінска. Што адбываецца наогул, дзе рэзервовы суддзя? Ну, на самой справе ўсё ж такі гэта не толькі рэзервовы суддзя, гэта суддзя, які выконвае даволі значныя функцыі па ходзе сустрэчаў. Гэта інфармаванне не толькі заўзятараў, гэта інфармаванне і футбалістаў, якія ў гэты час гуляюць проста на поле. Гэта ўсё ж такі вядзенне некай пратакольнай часткі матчу. Ён запаўняе пратакол, менавіта ён носіць ту інфармацыю, якую ему перадаюць калегі з поля у паперу. Але вось зараз Ланько зноў не гуляў як трэба, але гуляе як трэба Марозік. Перадача на Марозіка прайшла выдатная, і стрэл таксама моцны, выконвае пэўныя эмоцыі на трыбунах, але Тимофей Тиханович з гэтым ударам справляецца. Слухай, Тиханович таксама вядомае нам прозвішча, бо ў мінулым сезоне гэты футбаліст, калі не памыляюся, бараніў браму Юні, здаецца, не так шмат гуляў, але вось Юні пайшоў першую лігу, дзе пакуль гуляе, ну, мякка кажучы, нешта ёсць. Все ж таки трэба сказаць, што Юні все ж таки атрымаў ужо першую перамогу, не тое, што маладзечна ў вышэйшай лізе, які пакуль што 9 матчаў запар прайграў, але вось яшчэ адна спроба Сергея Ланько нешта абвастрыць на пятачку, як бы казалі нашыя хакейныя калегі. А Энергетык, ну, даволі добра зараз упэўнена трымае мяч перад сваімі брамамі, і перадача ад капітана каманды Сергея Тарчыла амаль што дакладная была. Калі б не Януш Ладуська. Іншы капітан у справу уступае. Варта ще адзначыць, калі прыслухоўваўся Дзіматы, ну, гэта складана было не пачуць. Заўзятарскага сектара якраз такі даносіліся крыкі ў падтрымку Владзіміра Шыбека, нумар 2 ў складзе Энергетыка. Гэта футбаліст, які таксама паспеў павыступаць за крумкачы. Было это ў сезоне 2018, калі крумкачы гулялі таксама ў 3-м дывізіёне, ў другой лізе. І правёў з нашу каманду 29 матчаў, адзначыўся 5 галамі. Як бачыш, заўзятары яго памятаюць. І гэта вельмі прыемна.
і зноў небяспечна Януш, ну заходзіў на яшчэ адзін гол. Ведаеш, ён цябе пачуў, ці ён і сам хоча ўсё ж такі трапіць у спіс лепшых бамбардзіраў другой лігі, бо ну гэта ўжо яго, здаецца, трэця спроба за гэты матч неяк результатыўна згуляць перад брамамі Энергетыка. Ну слухай, Януш не маладзее, да? Таму як бы часу, каб вайсці ў гэты клуб все менш і менш, таму трэба вельмі адказна ставіцца за тых шансаў, якія здараюцца ў нашага капітана, хаця пра яго можна, напэўна, і сказаць, што ён як віно робіцца з кожным сезонам все лепш. Толькі лепш. Ну, ведаеш, на самой справе Янушу пакуль што толькі 31 год. І гэта... Да не, ну да, 31, дык яшчэ малады. Так, 31, таму вся кар'ера, здаецца, яшчэ наперадзе. У сучасным футболе 31 год гэта ўсё ж такі не ўзрост. Калі б мы, ведаеш, назіралі зараз за яшчэ нейкім чэмпіянатам СССР, то, канешне, гэта было б іншае, таму што 40 гадоў таму сапраўды ў 31-32 ўжо задумаліся пра трэнерскую кар'еру і вельмі сур'ёзна. Падзенне, Ілля Зайцаў там пакутаваў ад дзеянняў Энергетыка і зарабляе даволі небяспечны штрафны, але вось зараз цікава, што там ўсё ж такі з ім здарылася і ці ў стане ён зараз з газона. Толькі недавно Ілля аднавіўся пасля пашкоджання, была ў яго, ну як пашкоджання, хвароба гэта называецца, насамрэч, тэмпературу меў, адлежваўся прыкладна тыдзень, адчуняў. Вось, але пабераглі яго ў папярэднім матчы якраз такі трэнерскі штаб нашай каманды, а сёння ён ужо у стартавым складзе. І што, хто будзе выконваць? Вядома ж, Александр Варанович, найлепшы асістэнт нашай каманды пакуль. А найлепшага бамбардзіра пакуль у складзе няма, але ёсць ён на лаве запасных. Так, Алексей Хадневич сапраўды сёння прысутнічае. Ну што, назіраем. Падаша. Ціханович гуляе упэўнена і адразу пасылае мяч наперад. Там Іваненка будзе змагацца з футбалістамі Энергетыка. Зараз такім кунг-фу стылі ён адбірае мяч на сярэдняй лініі. Ну, на самом справе, даволі небяспечна, бо можна было і свісток пачуць гэтай сітуацыі, але даволі добра да гэта паставіўся Ілля Шэлег. Пасля Іваненка адзначым тое, што хутчэй за ўсё пакуль што забірае такое месца Максіма Казюрэнкі, які пачынаў гэты сезон у статусе галоўнага правага абаронцы. Але Бацелей Іваненко ўжо 3 матчы запар, здаецца, у стартавым складзе выходзіць. Ну, Дім, варта яшчэ ўлічваць, як ты сам правильно казаў, вельмі шчыльны расклад нашай каманды. Мы зараз у лепшых еўрапейскіх традыцыях гуляем, ведаеш, праз 3 дні на чацвёрты, то бок таксама павінна быць нейкая ратацыя. Можа быць, Казюренка і выйдзе на тыдні ў матчы супраць Бабоўні. Так, гэта нельга выключаць. Ввогуле цікава паназіраць за тым, якія ўсё ж такі ў каманды прыярытэты, ці захоча каманда ісці высока гэты раз у кубцы. Але я, ведаеш, выкажу такое сваё меркаванне. Калі нам так пашанціла, што ў 1.32 нам трапіла каманда менавіта другой лігі, то каманда, якая гуляе з намі на адным узроўні, трэба змагацца вось проста да самага канца і падарыць заўзятарам крумкачоў яшчэ адно такое свята футбольнае і прывесці на РЦРБДУ каманду вышэйшай лігі і з ёй ужо пазмагацца. Сапраўды, да, летась у нас атрымалася гэта зрабіць. Нагадаю, супраць Магілёўскага Днепра гулялі мы ў 1/16 фінала кубка. Прычым каманда згуляла досыць файны той матч. Прайграла? Мінімальна, зусім мінімальна, да, 1-0, нагадаю, скончыўся той матч. Таму чаму б не паспрабаваць паўтарыць, а можа быць перабольшыць леташні вынік. Ну, ведаеш, вось я чамусьці вельмі хачу, каб даехала, калі мы выйдзем, канешне. Тая каманда, якую мы, мабыць, і не перагуляем, але ўсё ж такі гэта будзе такая яркая таксама шыльда перадматчавая, ведаеш, крумкачы Дынама ці крумкачы Батэн, чаму не? Не, ну Дынама не трэба. Прабач, не далюбліваю гэты клуб і не хацеў бы яго пабачыць. Ось, хаця, да, маем мы паспяховую гісторыю стасункаў, да, супраць гэтага клуба. Апошні на сёння матч крумкачы Дынама скончыўся перамогай, якую ўсе вы добра памятаеце. 1 верасня 2020 года крумкачы здабылі перамогу з лікам 2-0. Віталій Загматович, першы на мячы, будзе максімальна хутка вяртаць яго ў гульню. Можа быць, ён сёння стане Эдерсонам і адзначыцца асістам.
у складзе сваёй Ёсць каманды. пэўны шанс, таму што Тамковіч чапляецца зараз за мяч і перадача на Зайцева. Зайцев, ён ужо амаль перад лініяй і прастрэл моцны, але там гуляе вельмі добра Даніл Гарашка. Дарэчы, Даніл Гарашка з'яўляецца на дадзены момант лепшым бамбардзірам сваёй каманды. 2 мяча у яго ёсць, і ўвогуле, пака ёсць у нас пэўныя секунды, я магу таксама агучыць, як жа Энергетык праводзіць гэты сезон. У стартавым матчы Энергетыкі перагулялі Туркспорт з лікам 6-1. Потым 2 нічыі, гэта Спартак 1-1 і Інформ, медыафутбольная каманда 2-2. Ну і саступілі нашаму саперніку па кубку Бабоўне з лікам 1-0. То бок мінімальна. Падача. Тамковіч на падборы, ён закідвае другім тэмпам, і Януш Ладуцкі не паспеў зараз да мяча. Там змагаўся таксама Владзіслав Марозік. Адзначым тое, што крумкачы, калі сёння здабудуць перамогу, то нанясуць першую паразу ў чэмпіянаце ў сезоне для Энергетыка. Ну, каманда Паўла Ваўчэцкага на сваёй справе даволі файна пачынае гэты сезон, і трэба адзначыць, змагалася амаль да апошняга за высокія месцы ў сезоне мінулым. Там ўвогуле даволі цікава было. Атрымліваецца, Дзіма, в этом сезоне пакуль абодва Энергетыкі яшчэ не зазналі паразу. Але хочется верыць, што пасля сённяшняга матча застанецца адзін Энергетык, які не цярпеў паразу в этом сезоне. Это будзе, да, той самы Цар БДУ, які пакуль таксама, як і крумкачы, ўсе свае матчы перамог. Нават ніводнага мяча не прапусціўшы пры гэтым. Ну, не моцна нас гэта здзіўляе на самой справе. Перадача. Вось зараз Марозік зноў з мячом, ёсць Лынько, ёсць пад ім Тамковіч, а можна і прабіць. Тамковіч! Моцныя стрэлы там блакуюць. І зараз даволі вялікая група гульцоў Энергетыка абараняецца. Варанович. Вось ведаеш, тут хуткасць патрэбная нашай камандзе ў працы з мячом. Вельмі добра гуляе зараз галкіпер, і яшчэ адна спроба Януша Ладуцька. Я ведаю, Лёша, што ты ведаеш. Конечно. А што нам пишуць заўзятары? Падабаецца ім тандем каментатараў, хваляць нас з табой, дзякуй, сябры. Галоўнае, каб нас нехта глядзеў, это заўжды ўсцешна. Говоря за команды Вышки, то там некая молодечь, Арсенал, Слуцк с потенциалом пройти кого-то еще, кроме Бабовни. Ну, короче, вот гэтая команда з Вышки хочуць бачыць наши заўзятары, гледачы гэтай трансляцыі. Молодечь, Арсенал и Слуцк. Ну, чаму і не, шчыра кажучы. Ведаеш, молодечно, можна было бы, чаму бы не, і позмагацца. Чаму бы не? Шалёны настрой, падтрымка заўзятараў, все гэта можа даць плён. Сергей Лынько. Ведаеш, ён вельмі імкліва бяжаў да гэтага мяча, але ўсё ж таки вось тут не хапіла крышачку яму хуткасці. Ну, на самой справе пазіцыя была крышачку лепш у Даніла Гарашка, а як мы ведаем, Сергей Лынько ўсё ж таки пакуль яшчэ набірае тыя самыя аптымальныя кандыцыі, якія мы ад яго чакаем. Але, ну, мы заўсёды кажам, то, што Сергей Лынько перадсезонную падрыхтоўку ўсё ж таки не праходзіў. Ён далучыўся да каманды ўжо перад першым матчам, правёў там толькі некалькі трэніровак, здаецца. Ну, што стало сапраўдным сюрпрызам для заўзятараў, бо быццам бы пасля мінулого сезона Сергей збіраўся скончыць эту футбольную кар'еру і ўсё ж таки павесіць свае буцы на цвік, як кажуць. Але ведаеш, здаецца, што менавіта сітуацыя з нападнікамі ў гэтым сезоне, калі ў нас не так шмат, і ёсць яшчэ Ростислав Серый, кога няма настолькі багатага досведа гульні, вось да яго далучыліся такія джокеры у выглядзе Сергея Лынько і Алексея Хадневича. І апошні прыходзіў увогуле як трэнер, як асістэнт, той, які будзе развіваць, здаецца, футбалістаў такого атакуючага плану. Але ён з намі, і ён на дадзены момант лепшы бамбардзір команды, і, калі я не памыляюсь, лепшы бамбардзір чэмпіянату. Ты не памыляешься, там нікого блізка няма з цими мячамі, здаецца, 3 мячы максимум. Ці 7 мячоў ўжо? У яго 7, так. Я кажу про тых, хто пераследуе наша Алексея, там ці 3, ці 2 мячы на углу футбалістаў. Ось, то пока дарваўся ён ужо ў гэтай гонцы, яму зычым яму павялічваць і надалей гэты разрыв, радаваць нас галамі. Ведаеш, там яшчэ і галы выключная асалода, калі глядзіш за тым, як Алексей імі адзначаецца. Ну, ведаеш, гэта такі, як Уэйн Грэцкі на дзясяткі гадоў паставіў рэкорд у НХЛ, які толькі ў гэтым годзе быў пабіты Александром Овечкиным. Вось так жа Алексей Хадневич хоча, каб толькі праз там 40 гадоў хтосьці пабіў рэкорд па забітым мячам у другой лізе. Такое адчуванне ў мяне, бо зноў вярнуўся, зноў забівае шмат.
І хто ведае, хто і калі яго ввогуле нагоніць. Ну што, энергетык в атаке. Зараз такая, дарэчы, вельмі цікавая тэхніка была ад Антона Малаха. Але там абаронцы позмагались. Что, обороняется наша команда, трошки неластиво бачыць гэта на пачатку матча, бо пераважна ў атаку гуляла наша команда, валодала мячом. Але вось энергетик спрабуе зладзіць ужо свой пазіцыйны наступ. І не можа забраць наша команда падбор, але Евген Гордейчик разряджае трошки обстановку, хаця мяч застаецца за футболістамі энергетика. Перадача. Гордейчик, ён змагаецца корпусам і все робіць ну просто выдатна. І зараз Віталій Зігмантович увядзе мяч ад брамы. Ну, ведаеш, не стаў нечага там прыдумваць, спакойна, также на Гордейчика. Евген у адсутнасці Ладуцькі у менавіта цэнтральнай абароне, і он зараз такі мэтр, здаецца, на сваём такім рубяжы. І таксама, вось ведаеш, ад сябе хачу пазычыць Евгену далейшага развіцця, бо сапраўды за некалькі сезонаў стаў ён такім гульцом, ну, ввогуле такім, якога вельмі цяжка замяніць, таму што сезон 22 ён правіў, здаецца, пад таксама дасведчанымі футбалістамі, такімі як Януш ён і вось Кирилл Паўлючак, канешне. Потым сезон 23 склаўся для яго даволі цяжка, бо пасля першых матчаў ён з большасці ўсё ж такі выступаў з скамейкі, і там яшчэ Андрэй Кухацкаволец даволі моцна ўзмацніў так гэтую пазіцыю, змагацца з ім было даволі цяжка, але зараз і апошнія 2 сезоны Евген Гордейчик сапраўды знайшоў сябе у камандзе, знайшоў сябе на полі і з'яўляецца адным з тых футбалістаў, якіх вельмі паважаюць і любяць нашы заўзятары. Ну і, канешне, тое, што ён віцэ-капітан Крумкачоў, таксама сведчыць пра тое, што яго вельмі паважаюць яго ж партнёры па камандзе, ягоныя сакрумкачы. Да, читаешь мои думки, сапраўды віцэ-капітанства гэта такая адзнака якасці і павагі, у тым ліку да Евгена, які цалкам заслужыў гэтую пасаду сваёй гульнёй у мінулым сезоне. Давай нават прыгадаем вось гульню Евгена ў гэтым супрацьстаянні, парушэнне правіл на Янушу Ладуцьку. Ёсць у нас першая жоўтая картка, капітан каманды Сергей Тарчила, і я атрымліваю, давай занатуем і гэта. На 25-й хвіліне гэта ўсё адбылося, досыць сімвалічна для нашай каманды. Дык вось, пра Гордейчика ў гэтым супрацьстаянні хацеў азначыць я. Прыгадваеш ты матч другого кола летась, калі Евген спачатку адзначыўся аўтаголам у матчы, а потым вырваў перамогу на апошніх хвілінах, зрабіўшы лік 2-1. Сапраўдны герой сустрэчы. На самой справе вось тая сустрэча была вельмі цяжкая, яшчэ і ў спёку. Падача, і зараз Гордейчик зноў, ён зноў заходзіў на тое, каб все ж таки з энергетыкам такі асабісты свой рахунак павялічыць. Не хапіла дакладнасці. Тиханович. Працягваюць прыстрэльвацца наши футболісты. Ну, чакаем той момант, калі колькасць перарасце ў якасць, і лік на табло будзе адкрыты. Бо шмат мячоў, як мы з тобой азначалі, забіваюцца ў гэтых супрацьстаянняў. Прыкладна каля 5 ў сярэднім за матч, пакуль у нас 0, нешта ідзе не па плане. Зайцев правила порушаем. Без картки. Ну и добра, да? Добра. І адразу перадача длинная, вось туди на разраджений фланг ад энергетикаў, і адразу чацвёрты, здаецца, ці які, Даніл Супрунюк. Нет, все ж таки гэта быў. Адразу ж змагаецца Кулышоў. Перадача дагэтуль трымае энергетик мяч. Пазіцыйная атака ад каманды ў белых футболках, і вельмі дасведчаны Владимир Шибека, гулец 86-го года нараджэння, зараз з мячом. Пишут нам у комментариях, Дима, что добро чуваць заўзятараў. Гэтым мы можем толькі парадавацца. Спадзяюся, што і нас добра з табой чутно. Дзячаць за трансляцыю. Сапраўды сёння намагаліся адладкаваць все магчымыя варыянты, каб карцінка і гук у вас былі поўным парадку. Вось нагадаю, што пад трансляцыяй спасылка на Donation Алёс. Можете падтрымаць, каб маглі мы, ведаеце, можа неўзабаве можа ще й камеру паднавіць. Гэта было б нават цудоўна, як мне здаецца. Баранаў пакуль разбіраецца на сваім пятачку. Андрей на Морозика, той на Варановича, і буде спробувати наша команда вийти вже у свою атаку. Ну ось передача, да? На самой справе энергетик доволі добра зараз атакаваў. Видиш, у лесу такую
даволі плотную барацьбу, але дагэтуль шукае густыя месцы, дзе Крумкачоў можна падлавіць. І працягваецца атака. Кулышоў зараз робіць пару рухаў, такіх фальш-рухаў, і вось зараз стрэл, але моцна вышэй. Да, не атрымаўшы удару Даніила Супрунюка, і хочу прыгадаць яшчэ матч мінулы, не наш матч, а матч Інформа супраць Энергетыка. Якраз таки в гэты матч выдаліўся Павел Лісюк, таму сённяшні матч ён прапускае. Дзіме, я думаю, таксама прозвішча табе і ўсім заўзятарам досыць знаёмае. Таму Павел вырашыў, я не ведаю, ці настолькі не хацеў гуляць супраць Крумкачоў, ці то што, ці сапраўды не стрымаў эмоцыі, але сённяшні матч Павел прапускае, іншы Павел Волчецкі ў тым матчы жоўтую картку атрымаў, хаця таксама мог і выдаліцца і прапусціць гэты матч, але сёння прысутнічае ён на броўцы, як заўжды эмацыйна, пакуль яшчэ нават не на сваім узроўні эмацыйна падказвае, дапамагае сваім футбалістам. Але вось ведаеш, я бачу, як ён пільна сошыць за мячом, вось такая неадрыўная увага ад яго. І Ілля Зайцаў зараз вось якраз на фланге, де вельмі блізка да Павла Волчецкага, у асабістым спаборніцтве атрымаў, здаецца, кудысьці ў раён ніза жывата. І штрафны. Варановіч прыбег зноў з супрацьлеглага фланга. Да, Дима, напэўна, варта заўважыць такую цікавую акалічнасць, што сёння ў нас два галоўныя трэнеры — гэта былыя брамнікі. Такое ў футболе пабачыць, здаецца, не вельмі часта, што Павел Волчецкі, што Владзімир Бушма, абодва брамнікі, ну, з трошку розным бэкграундам. Варта адзначыць, што на нашмат вышэйшым узроўні правёў сваю кар'еру Владзімир Бушма, але тым не менш. Але тым не менш, і ведаеш, на самой справе, вось што тычыцца Бушмы, а ці былы? Вось наколькі я ведаю, ўсё ж такі ёсць ён у сезон на заяўцы, як такі самы рэзервовы галкіпер, калі нешта здарыцца з іншымі нашымі гульцамі, ну, там ён можа з'явіцца в гэтым сезоне ў некаторых матчах, і я насамрэч не здзіўлюся, калі ў нейкім матчы ён сапраўды выйдзе так сімвалічна пагуляе, таму што Хадневіч гуляе, Куімаў Канстантин, наш трэнер па фізпадрыхтоўцы, ён таксама ў заяўцы, але як ён сам казаў, гэта ну ўвогуле на такі чырвоны дзень ці чорны дзень, не ведаю. Што за чырвоны дзень? Так, ці святковы, ну ці наадварот. Ведаеш, перадача. Ладуцька зараз выразаў на штрафной пляцоўкі, там Ціхановіч гуляе вельмі добра. І чакае Тимофей, каму аддасць гэтую перадачу, і гэта, здаецца, Шыбека, які шукае партнёра па пазіцыі на супрацьлеглым паўфланге. Давно не бачили мы, Дима, нічого небезпечного в этом матчі, здається мне так, тому закликаю футболістів трошечку додати нам інтриги, додати такого градусу, не таким чином, як це зараз робить Пантелей Іваненко. Не треба такі передачі ладити на своїй полові поля. Є часом такі проблеми у Пантелея з передачами, і це означав і головний тренер Владзімир Бушма, коли ви глядели один з попередніх матч-дей влогів, які рихтують наші, я хотел сказать, супрацоўнікі, які супрацоўнікі Волонцёры, пресс-службы, так. Ганна Гундар, Мікіта Юхновіч, сапраўды з душой, як і заўсёды. Вось зараз такі ж даволі плотны календар у нашай каманды, таму цяжка выпускаць гэтыя улогі вельмі часта, але яны ідуць. Намагаюцца не прапускаць. І моцная барацьба, ведаеш, вось сапраўды такая яшчэ не брудная, але неяк вось на мяжы. Ну, сапраўды, да, саступаць сёння дакладна ніхто не хоча, не гледзячы на вось гэтую такую выключна на карысць Крумкачоў статыстыку з 10 перамог у 10 матчах. Сённяшні матч, ну, будзе дакладна непростым. Гэта было нам з табой, в прынцыпе, прадказальна. Ще ў мінулым сезоне, здаецца, Энергетык рыхтаваўся ўдзельнічаць у другой лізе. Менавіта ў той другой лізе, якая прадугледжвала, ведаеш, выезды вось гэтай першапачатковага фармату, бо, значыць, каманда фармавалася, закладалася пад моцны чэмпіянат. Вось, таму, я думаю, і ў гэтым сезоне яна не стала слабей. Ну, здаецца, па прозвішчах
Я навогуле нават крышку змацнілася. Вось так. я бачу Віталя Савошка. Наколькі я памятаю, гулец таксама з досведам гульні у другой лігі даволі добрым гуляў ён за БДУ і за Юні. Так, і напэўна гуляў БДУ у тым сезоне, у якім БДУ дабраліся ці да 5-й, ці да 6-й пазіцыі у агульным заліку другой лігі. Гэта было у 21 годзе, то бок першы сезон рэгіянальнага фармату. Ну, змагаліся яны там з вельмі моцнымі камандамі, за Стралцом, калі я не памыляюся, і так. Давно гэта было, ведаеш, некаторыя нашы гледачы, можа, яшчэ пешкі пад стол хадзілі, но это ладно, я перабольшваю троху, паважаныя заўзятары, не крыўдуйце ні ў якім разе. Ёсць магчымасць у нас дзівам паразважаць, панасталігаваць, трошачку пусціць слязу такую сціплую, бо Дзіма нагадаю... Па нашым 21 годзе, ну, да, так, які у нас быў сезон. Калі не памыляюся, ты ў прыслужбе БДУ паспеў, да, яшчэ пабыць, таму так, таксама не чужы ты для гэтага клуба. Вось мы з Мікітам Юхновічам былі ў першым такім складзе прэс-службы, калі толькі пачынала БДУ свой шлях у другой лізе ў 20-м годзе. Вельмі цікавы, насамрэч, сезон, потому што гэта быў сезон у такім канкурэнтным чэмпіянаце, там БДУ змагаліся і з Баранавічамі, і з Маларытай, вось такімі камандамі моцнымі і цікавымі. Ну і, канешне, з Зельвінскай чайкай. У пазіцыйнай атацы зараз знаходзіўся Энергетык, і ён жа трымае мяч. Просто назіраю за матчем. Пантелей зноў жа недакладнай перадачы адзначаецца, пакуль у яго мусіць невысокі такі працэнт дакладных перадач. Таму зучу яму трошкі сабрацца і больш дакладна гуляць, таму што, ну, ведаеш, гэта крайні паўабаронца, то бок чалавек, які аддае пераважную большасць перадач на сваёй палове поля, а гэта, як ты разумееш, що вельмі небяспечна. У Віталя Загматовіча працы быццам бы не шмат, але не хацелася, каб яе і большала у выніку такіх перадач. Баранаў паміж двума нашымі футбалістамі таксама недакладнай перадачай адзначаецца Лёша. Серыя перадач унізе, Віталь Савошка. Перадач на фланг да Шыбекі. Зноў на Савошка, ён спусціўся ніжэй. Стандартная сітуацыя для апорнага паўабаронцы. Зараз капітан, і памыляецца капітан у гэтай перадачы. Перадача, ну, у напрамку Алексея Баранова, але Ціхановіч тут прадказальна, ведаеш, і сам для сябе прадказаў, і для астатніх. Выйшаў, згуляў добра, згуляў надзейна. Савошка зараз у няпростай сітуацыі разбіраецца супраць траіх гульцоў Крумкачоў, і Крумкачы пакуль што без мяча, але вось і Міраслаў Тамковіч. Вось яго таксама пачуццё мячу, пачуццё напрамку мячу. Марозік з мячом. Рыхтуе напад наша каманда. Баранаў, Лёша можа здалёк стрэліць. І моцна як, і дабіванне якое эфектнае ад Сергея Лынько, але ёсць... У стылі Ван Персі, мне здаецца, так, зараз нагадваў, так. такую рыбаньку паказаў. І, дарэчы, трапіў у становішча па-за гульнёй Сергей. Вось гэты момант, калі біў Алексей Баранаў. Ну і, канешне, рыкашэт адзначым. Даволі няпростая сітуацыя была для Ціхановіча. Ну, ледзь не скончылася ўсё даволі дрэнна для Энергетыка. Спраўды, хочацца пахваліць брамніка, бо максімальна непрыемны рыкашэт быў. І тое, што ён не заваліўся на зямлю, ўсё ж такі утрымаўся на нагах і адбіў, гэта дарагога варта. Ну, ведаеш, вось зноў жа сімвалічна. Ты ўжо казаў пра тое, што сёння гуляюць дзве такія брабніцкія каманды. І адзначым, тьфу-тьфу, што Віталь Загматовіч гуляе сёння таксама надзейна, грамотна. Гэта дакладна ўплыў Владзіміра Бушмы, які працуе з камандай, ну так ці інакш, ужо трэці сезон. І, канешне, Ціхановіч з ім працуе Валшэцкі. Гэта таксама вельмі адчуваецца. І зноў момент, які Марозік не атрымалася прабіць, а Ілля Зайцаў зноў на газоне. Ну, видиш, больно часта сёння знаходзіцца на зялёным палатне. Яшчэ і жоўтая картка там. Здаецца, Антон Малах і атрымлівае 23 нумар, калі не памыляюся. Я пакуль не зразумеў, ці там Антон Малах, ці гэта картка для ўсё ж такі нашага гульца, але ведаеш, як вось збіраюцца зараз Крумкачы у штрафной, здаецца, што будзе ўсё ж такі штрафны стрэл, і нешта мы ўбачым сёння, нешта мы ўбачым. А пакуль Кульга і Ілля Зайцаў, трэба, чакаем, каб Ілля расхадзіўся, бо заўжды ў тых матчах, дзе ён выступае, вялікі аб'ём працы выконвае, аддаецца напоўніцу, зараджаны гэты малады футбаліст, такі добра сябе зарэкамендаваў цягам апошніх сезонаў.
Для мяча Варановича, пакуль зима есть пауза, зноў жа хочу прыгадаць, ведаць, калі мы так кубкавыя гісторыі прыгадваем, што чакае нас гульня супраць Бавоўні на тыдні. Варта адзначыць, што свой першы матч у Кубку Беларусі ў гісторыі крумкачы якраз такі гулялі супраць нашага сённяшняга суперніка. Было это ў годзе 2014 і толькі ў дадатковы час здолелі мы здабыць перамогу з лікам 3-0. Даўно гэта было. Не шмат хто з заўзятараў, напэўна, гэтую перамогу памятае і бачыў на ўласныя вочы, а пакуль падачы. Ведаеш, зноў Ціхановіч гуляе выдатна, кулаком згуляў на выхадзе, але ведаеш, я ведаю, здаецца, такога заўзятара, які ўсё ведае, гэта, канешне, Антон Вакульчык, з якім мы каментавалі апошні матч, які трапіў в эфір, на жаль, часткова, але я вас запэўніваю, што гэта таксама была вельмі цікавая такая размова, такое каментаванне, разважанне часткова з Антонам, таму што з ім заўсёды вельмі цікава, канешне, паразмаўляць. Ён відаў, здаецца, бачыў у гісторыі крумкачоў, ну, амаль што ўсё. Нават больш, чым патрэбна было бачыць, можам і так сказаць. Ну што, працягвае атаку развіваць наша каманда. На левым паўфлангу якраз таки это зноў Варанович быў, але на вялікі жаль не атрымліваецца давесці яго да нечага цямнага. І слухай, ну мы разважалі зноў жа з табой пра брамнікаў, зазірнулі таку пратакол. Я гляджу, што у нас маладыя, 20-гадовыя, 2005 года нараджэння брамнікі абодва сёння. То бок давяраюць трэнеры маладым брамнікам, хаця вось, ну, брамніцкая пасада, так бы мовіць, досыць адказная пазіцыя, не дарма ж там кажуць, што брамнік гэта палова каманды, пакуль змагаюцца, спрачаюцца футбалісты, чый мяч, але паказвае сцяжком, што мусіць футбалісты энергетыка выканаць гэты вот мяч за бакавой. Што тычыцца вось даверу да маладых брамнікаў, Лёша, мне здаецца, што калі гэта другая ліга, то дзе яшчэ, як не тут, давяраць маладым футбалістам. І вось зараз такая спрэчка, да каго ўсё ж такі пайдзе мяч. Вось Павел Ваўчэцкі зараз таксама паказвае свайму футбалісту, што трэба вывадзіць мяч амаль што за сваёй паловы поля і даволі далёка Антон Малак сышоў. Перапрашаю, што перапыняю, бо чалавек, які ўжо быццам бы па нашай інфармацыі жоўтую картку атрымаў, зараз вельмі актыўна выказваў нешта на адрес арбітра, каб той трошачку меў больш смеласці, то можна было б і другую зараз за такія размовы даць. Ну, ведаеш, разлічвае ён, здаецца, на такую дабрыню з боку. Так, я бачу на тое, што ты мне зараз паказваеш, над полем лунае крумкач. У лепшых традыцыях Бенфікі, да? Так. Запускаюць. Здаецца, перад кожным матчам яны Арла пускаюць, нешта я такое. Ведаеш, вось я тут табе не падкажу, бо не вельмі я ведаю пра партугальскі футбол дэталёва. Але, мабыць, і зараз перадача ў цэнтр, там змагаўся Ілля Зайцаў, які ўжо перайшоў чамусьці на іншы фланг. Вось зараз трэба паназіраць, ці будзе ён там умацоўвацца ці не. Здаецца, сапраўды Міраслаў Танковіч зараз перамясціўся на фланг правы, і я, ведаеш, лічу, што гэта такое трэнерскае рашэнне, бо шмат Ілля Зайцаў палучае па нагах, і быццам складваецца такое адчуванне, што гуляюць вось супраць яго асабіста, і, мабыць, перадвінуў таму Зайцева на іншы фланг. Бушма прастрэл, і мяч сыходзіць за лицевую зараз лінію. Будзе Ціхановіч уводзіць мяч ад брамы таксама. Слухай, у нас тым часам ужо на гадзінніку 41 хвіліны, наколькі я назіраю, так, ведаеш, хоць не шмат я так бачу момантаў, нейкіх ужо такіх небяспечных, але неяк хутка у мяне прабег гэты тайм, не ведаю, чаму так склалася, але час прабег максімальна хутка, і літаральна 5 хвілін засталося назіраць за гэтым матчам. Колькі мы будзем назіраць па факце, колькі будзе дададзена, на вялікі жаль, мы з табой не даведаемся. Так, на вялікі жаль, пра гэта даведацца мы не зможам, толькі калі будзем вельмі пільна сачыць за дзеяннямі Шэліга, які, напэўна, пакажа проста жэстам, колькі там хвілін ён дадае. Але вось меркаванне наконт гульні. Я лічу, што сёння такая больш пазіцыйная гульня у нас адбываецца, але на адварот для пазіцыйнай гульні яна не сумная, яна даволі цікавая, шмат чаго адбываецца менавіта вось паміж штрафнымі пляцоўкамі, але так, вось што тычыцца гульні ў пляцоўках, там всё даволі пакуль што сціпла і не вельмі
шмат у нас чаго адбылося, але моманты былі, гэта і стрэл ад Януша Ладуцкі, стрэл ад Варановича з лёту і, конечно, Алексей Баранов, які стварыў, ну, пакуль што, напэўна, самы небяспечны момант вогуле ў матчы. Таксама былі нейкія стрэлы ад Энергетыка, але там вышэй. Прычым значна вышэй найчасцей білі нашыя супернікі. Разгулялі гэтае стандартнае становішча футбалісты Энергетыка і спрабуюць выйсці праз такую кароткую перадачу са свае паловы поля. Высока іх сустракаюць нашы футбалісты, што, ў прынцыпе, і ўласціва нашай камандзе ў гэтым, ды і не толькі ў гэтым сезоне. Ну што, калі час ідзе да перапынка, Дзіма, напэўна, мае сэнс паглядзець, хто там у нас, як мінімум, у нашай каманды на лаве запасных. Я зараз у пратакол зазірну, калі будзе у мяне на тое магчымасць. А я пакуль што устрымаўся на тваім месцы, бо Энергетык у атаке. Па фланзе ідзе мяч налева. Падача. І Віталь Зігмантович. Дае магчымасць мне агучыць лаву запасных. 33-й сёння Кирилл Щербин, брамнік, 9-й Алексей Ходневич, 17-й Максим Кузеренко, 20-й Коскина Миката, 21-й Павел Геров, 23-й Ростислав Серый, 24-й Максим Пролеска, 44-й Артем Воронкович, 83-й Ян Комаров, 96-й Никита Кухтик. На все позиции у нас есть узмацнение, что не может не радовать. Ну, ведаеш, калі б мы ўжо пачалі пра запасных, то я агучу і тых, хто сёння знаходзіцца на лаўцы у Энергетыка. Гэта Данила Дзікарэвіч, запасны брамнік, нумар 16, Мікіта Булін, Данила Міхалёў, Ягор Кунейка, Владислав Падабет, Дмітрый Міцкевіч, Алексей Загавалка, Реза Ашрафі і Никифор Дук. Таксама і зараз хто зноў апынуўся на полі, ну, не Зайцев, не Зайцев. Не Зайцев. Зайцев мы познали с тобой по колеры бутсу. Зайцев якраз зараз до мяча падыходзіў. Здаецца, ведаеш, гэта таксама нядобра, бо гэта Александр Варанович. І ён зараз патрабуе медыцынскай дапамогі. Вельмі цікава, што ж там здарылася. Ведаеш, вось мы глядзелі за пазіцыйнай атакай, агучвалі запасных гуляючых сёння каманд, і ў нейкі момант Варанович проста апынуўся на газоне. Крыся менш размаўляць, мо трэба больш за футболам нам з тобой глядзець, што кажаш. Нам як каментатарам дакладна, трэба менш размаўляць. Ну все, маўчым хвіліну да перапынка, потым з тобой паразмаўляем. Ладно, насамрэч, пра што яшчэ зычым здароўя Варановичу, бачым, што Олег Давідович з'явіўся на поле, аказвае яму дапамогу. Ну, якраз добра, што неўзабаве будзе перапынак, ацэняць стан таго пашкоджання, якое атрымаў Варанович. Спадзяюся, ніякага пашкоджання няма, проста трэба трошку яму акрыяць, ачуняць, расхадзіцца і будзе працягваць ён у другім тайме тэрарызаваць абарону суперніка, чым ён пакуль паспяхова займаўся ў тайме першым і ў папярэдніх матчах. Наогул, гэта ж, нагадаю, найлепшы асістэнт нашай каманды. Так, пакуль што так. Ну што, ён сыходзіць за мяжы поля, будзе чакаць дазволу на то, каб пайсці ў гэты гульню. Пакуль што 10 крумкачы атрымалі права на стандарт, і, здаецца, гэта апошняе дзеянне ў гэтым тайме. Падача. Лынько не дацягваецца да мяча. І Лынько зараз зноў змагаецца. Тамкович. Лынько. Мяккая перадача. Тиханович забірае мяч. Зноў упэўнена гуляе галкіпер Энергетыка. Такая вельмі прыгожа па траекторыі падача была. На вялікі жаль, да, не знайшла яна адрасата ў выглядзе нашых футбалістаў, бо было б максімальна прыгожа. Ад Лынько на самым канцы гэтага тайма вельмі важны гол мог бы атрымацца, бо, ну, як ты ведаеш, галы ў распранальню, гэта такое не самае прыемнае да той каманды, якая прапускае. Пакуль Марозік адзмагаўся на флангу, і мяч у нашых футбалістаў, колькі дададзена, зноў жа мы з табой можам толькі гадаць, што інтуіцыя у эфіры на YouTube-канале Крумкачоў. Ну, я думаю, хвілінку, напэўна, накінуў рэзервовы, бо ўжо асноўны час дакладна скончыўся, мы працягваем гуляць. Тамкович. Пакуль яшчэ працягваем. Дакладна і верна ты зараз сказаў. А вось і свісток на перапынак. 0-0 пасля першых 45 хвілін. Напэўна, не тое, што мы чакалі ад ліка на гэты момант, але все ж таки гульня даволі такая пазіцыйная, няшмат момантаў, але шмат чаго цікавага на поле непасрэдна, і мы з нецярпеннем чакаем другой палову матчу, а праз 15 хвілін мы зноў жа на гэтым жа месцы з табой, Лёша, для вас, сябры.
Адпачываем.
Што ж, вяртаемся на другі тайм матча Крумкачы Энергетык, матч 4-го туру чэмпіянату Беларусі па футболе, другой лізе, мінскі дывізіён, рэгіянальны этап. Мне здаецца, можна ўвесь перапынак агучваць толькі поўную назву нашага турніру, якім выступаем. На гэтым матчы для вас працуюць я, Алексей Барысевич, і Дмітрий Падгорны. Бачу, што лік пасля першага тайму 0-0 і адбываюцца ўжо замены ў складзе нашай каманды. Дім, давай разбірацца. Ну што, дакладна з'явіліся Ростислав Серы і Коскіна Міката па 23-м і 20-м нумарамі. Суадносна, замест каго? Здаецца, што няма зараз на поле Іллі Зайцева, ці я памыляюся, Іллі Зайцева дакладна няма і... Зайцев уже на супрацьлеглым флангу, здаецца. Станковіча няма дакладна. І ці не... Ланько на полі, Марозік. Пантелей Іваненкі. Вось Пантелея сапраўды няма. То бок вычленілі мы з табой, што замест Пантелея Іваненкі і Міраслава Тамковіча на полі з'явіліся нумар 20 Коскіна Міката і нумар 23 Ростислав Серы. І вось уже на 13 секунд другого тайма становішча па-за гульнёй у нас. Такім чынам атрымліваецца што? Што замена ёсць таксама ў складзе Энергетыка. Паспеў ты Реза адзначыць? Ашрафі. Ён выйшаў на поле, замест каго ён выйшаў, ну вось гэта больш цяжка. І ведаеш, што цікава, вось гэтыя добраахвотнікі, выхаванцы Груганоў зараз працуюць замест резервовага арбітра, бо ўсё ж такі паказалі заўзятарам, хто выйшаў на поле, але Олег Давідович, дырэктар нашай каманды, хутка гэтае табло ўсё ж такі рэквізіраваў. Ну, Завадзіч змагаўся наперадзе. Ну, для мяне, хутчэй, гэта выглядае трошку як здзек з таго, што адбываецца, бо, ну, сапраўды, адсутнасць рэзервовага — гэта дзіцячы садок, як мне падаецца. Зусім ужо ад паўпрафесійнага сыходзім у фармат выключна аматарскі. Гэта не дадае, кажа, вістаў нашаму чэмпіянату. Ладно, не будзем пра гэта, давай ўсё ж такі тады згадаем, якім складзе зараз выступаюць Крумкачы. Нумар 12 Віталій Зігмантович, 3 Алексей Козловскі, 4 быў Міраслав Тамкович, на поле пакінуў, 5 Януш Ладуцька, капітан каманды, 7 Ілля Зайцев, 10 Владислав Марозік, 13 Евген Гардзейчык, 18 Алексей Баранов, 77 Александр Варанович, 89 Сергей Лынько, а таксама свежыя футболісты, 20 Коскіна Міката і 23 Ростислав Серы. Галоўны трэнер па-ранейшаму Владимир Бушма. Калі разберемся з табой з заменай у складзе Энергетыка, то зможам агучыць і склад гэтай каманды. Паспрабую я гэта зрабіць, таму, Дзіма, сачы за футболам, а я пагляджу, каго ж на полі не хапае ў складзе Энергетыка. Ну, такая гульня зараз на увагу для цябе. Ну, а уважлівасць. Гульня на уважлівасць. А Коскіна Міката з мячом аддае на Гардзейчыка. Гардзейчык на нумара 3 Алексея Козловскага. Гэта яго першы матч в гэтым сезоне, які мы пачынаем в старце. Варанович ідзе сам супраць двоих. Тамкович. Не такой. Это уже, конечно, Владислав Марозік. Крышки я заблытаўся, а вось і спроба адказаць Энергетыка. Зігмантович. Доўгая перадача. Гуляе на падборы нумар 3 Даніл Гарачка. Надзейна згуляў абаронца Энергетыка ў гэтай сітуацыі. Ладуцька. Вельмі зацягнуў Ладуцька з перадачай. Доўга чакаў, каму ўсё ж такі аддаваць. Так, Дзіма, здаецца, я вычленю, каго на поле не хапае, нумара... Які ж вынік? Слухай, не, чакаю, вось ён 6 на поле, Даніл Сапрунюк. Слухайте, сябры, ну, калі што, глядзіце эту трансляцыю, калі заўважылі, замест каго выйшаў вось гэты іранскі, ну, не легіянер, але ураджэнец Ірану на поле, то падкажыце, калі ласка, бо нешта не магу я, здаецца, ўсіх хапае на гэтым поле. Можа, 12-й Зараз небяспечная перадача. Там добра гуляе зноў абарона Энергетыка і Ашрафі. Перадача ў цэнтр, там Кулышоў. І ў крананні гуляюць вельмі добра. І Савошка, перадача на капітана, але Зайцев прачытаў гэты момант і згуляў таксама проста выдатна. Прапускае гэты мяч Януш Ладуцька, Баранаў на Міката. Коскі мяч не губляе, і зараз таксама ў крананні на кароткіх перадачах гульцы Крумкачоў гуляюць. Перадача на Марозіка, Марозік, ён цэнтр, тут ужо Януш Ладуцька. Ладуцька на свайго... Ну, гэты матч не партнёра па пазіцыі Евгена Гардзейчыка. І Зайцев цягне мяч сам. Лынько, як і заўсёды ў крананні, так, лёгка
мяч дасылае наперад. Таксама Ленько і становішча па-за гульнёй. Зараз у афсайдзе атрымаўся Ростислав Серый. Разабраўся я, дзе з заменай. Владислав Так. Луговскі, нумар 27 поле пакінуў. Замест яго вось якраз таки Ашрафі Магадам Амір Реза. Божачкі, як это все вымавіць на поле. З'явіўся такім чынам стартавы склад, на якім Энергетык пачаў другі тайм. Тимофей Тиханович нумар 1 абараняе браму, другі Владимир Шибека, 3 Данил Гарачка, 5 Віталь Савошка, 6 Данил Супрунюк, 7 Віктор Завадзіч, 8 Микита Шпілеўскі, 9 Даўран Кулышоў, 15 Сергей Тарчыла, 23 Антон Малах і вось новы свеженькі футболіст. Я вам яго ўжо агучваў. Слухай, ну я насамрэч думаў, што заменяць Антона Малаха, бо калі мы з тобой все правильно зразумелі, атрымаў ён жоўтую картку ў першым тайме і быў блізкі да таго, каб атрымаць другое папярэджанне, але ж рызыкуе трошачку, як мне здаецца, Павел Ваўчэцкі ў гэтай сітуацыі, пакідаючы футболіста з папярэджаннем на поле. Так, рызыкуе, але все ж таки не кожны матч той, хто садзіцца на жоўтую картку, потым выдаляецца. Але ведаеш, это все ж таки рашэнне Павла Ваўчэцкага. Мы не можам, здаецца, нават так неэтычна будзе, калі мы будзем ацэньваць яго і шукаць нейкія такія глубінныя моманты. Гэта проста рашэнне галоўнага трэнера Энергетыка. Ён лічыць, што гэты футболіст будзе карысным для каманды, нават калі ён будзе мець жоўтую картку ў актыве ці ў пасіве. Ленько пракідвае наперад грудзю, ідзе, прабягае Ленько, ён рэжа вугал, і Шибека супрацоўнікоў згуляў зараз надзейна, на вуглавы сыходзіць гэты мяч. Такая ветэранская сходка у нас атрымалася, здаецца. 86-го года Владимир Шибека, 89-го Сергей Ленько. Ім на двоих, ведаеш, колькі, пад 70, за 70, ну. Так? І адзначым, што не гледзячы на пашкоджанне, якое быццам бы напрыканцы тайму атрымаў Александр Варанович, ён гульню працягвае ў другім тайме, зноў зараз будзе выконваць стандартнае становішча, верхам кіруе ён мяч у штрафную і блізкі быў да сапраўды да удару Януш. Ведаеш, ён прабіў, але прабіў высока, паляцеў мяч далёка. Нешта нам гэта нагадвае. І амаль на гэты раз безвынікова. Савошка на Шибеку. У нас то ледзь трэці сукаментатар не з'явіўся, сабачка да нас прыйшоў, мусіць, хацеў да мікрафона, таму калі будзе яшчэ намагацца, то калі пачнем лаяць, брехаць, то не падумайце, сябры, гэта не мы, гэта ў нас напарнікі. Мы з глузду не з'ехалі. Наміката на такой зараз апынуўся досыць глыбіннай пазіцыі, паназіраем, дзе Коскі будзе дзейнічаць, тым больш нам у каментарах і пісалі, што чакаюць Коскі на поле, хацелі вы Коскі, атрымалі Коскі. Я ж хацелася, каб сёння Коскі паставіў кропку ў гэтым матчы. Было б, ведаеш, такой каламбурна і вельмі ўспешна нам з табой назіраць такое развіццё падзей. Ведаеш, пакуль што яшчэ нават не дапісана нічога, каб ставіць пад нечым кропку. Да, тым часам клічнік. Тым часам Тиханович у чарговы раз забірае надзейны мяч у рукі і хуценька адрасуе на правы фланг свае каманды. Ну што, на такіх сустрэчных курсах, як кажуць, распачынаецца гэты другі тайм, і Варанович мяч губляе. Губляе пасля таго, як ён яго якраз і атрымаў у барацьбе. То бок сапраўды такія сустрэчныя курсы. Выдатная ад цябе характарыстыка гэтай сустрэчы. І ідзе на сваёй справе ўсё даволі ўсё ж такі дынамічна. Нягледзячы на тое, што момантаў пакуль што няшмат, але прайшло ўжо амаль 8 хвілін у гэтым тайме. Да, не пакідае нас сабачкі, сапраўды падабаемся мы яму, ці хоча ён, ведаце, паруліць камерай, не ведаю я. Ну цікава, да, цікава каментаваць, часам бывае, а пакуль назіраем за кутнікам, які выконвае хто? 15 нумар Сергей Тарчыла, капітан каманды. Як небяспечна зараз пралятае мяч, так безрыкашэтна, і ішоў он наперад, ішоў да некага з гульцоў, але нам пашанціла. І зараз што ж робіць Алексей Козлоўскі. Зноў капітан, зноў Сергей Тарчыла і зноў вось ужо Козлоўскі, але на гэты раз гуляе ён выдатна і зноў кутавы для Энергетыкі, які выконвае зноў жа Сергей Тарчыла. І давай яшчэ гучыць з скамейкі Энергетыка. Гэтым разам разгулялі мяч футбалісты гэтай каманды, але не атрымалася нічога плённага ў гэтай сітуацыі. Што? Паказвае, што быццам бы кутнік мусіць быць, быццам бы падчас гэтай падачы некага мяч зачапіў. Ну, цікава, бо... Вось гэта цікавае рашэнне і незадаволеныя ім, зразумела, заўзятары Крумкачоў.
нейкая пайшла такая думка зараз з трыбуны, здаецца, будзе яны крытыкаваць суддзю, але хто ведае. Што, назіраем яшчэ за адным кутнікам, шмат ужо мы побачылі на пачатку другого тайма, хто забере падбор. Расціслаў Серы хуценька гэта робіць, прыгожа ў адзін дотык гуляюць нашы футбалісты. І выдатна згуляў зараз гулец энергетыка, і ён Леўскі яго забярэ. Ну, ведаеш, вось ёсць пытанні па такім вось момантам за тым, каму належыць мяч сёння да суддзі. Вось у мяне асабіста яны ёсць, не ведаю, ці будуць нейкія абмеркаванні ўжо пасля матча з боку там трэнерскага штаба ці кіраўніцтва каманд, але ўжо не першы раз. Да, спадзяюся, не прыйдзецца нам з табой развіваць гэтую тэму. А я сябры нагадаю, што глядзім гэты матч на ютуб-канале футбольнага клуба Крумкачы, таму, калі ласка, чат па трансляцыі заўжды чакае вас, будзем рады пачытаць ваши думкі, меркаванні, ўражанні наконт гэтага матчу. Бачу, што пішце вы нет Старікавай, сразу нет ігры. Хадневіча чакаем, пішце вы таксама ў каментарах, і мы таксама чакаем Алексея, найлепшага бамбардзіра, як мы вам з Дзімай нагадвалі, вы і так добра без нас гэта ведалі. Я думаю, калі лік будзе працягваць заставацца такім нулявым, безвыніковым, то Алексея мы пабачым неўзабаве. Ну, здаецца, што мы яго пабачым у любым выпадку, бо Сергей Ланько яшчэ не гуляў поўны матч у гэтым сезоне, і менавіта так і працуе такая завочная звязка гэтых футбалістаў. Хадневіч супраць Ланько, Ланько супраць Хадневіча. Гэта было, так скажем, выключана толькі ў апошнім матчы, калі Хадневіч з'явіўся на полі разам з Сергеем Ланько. Была такая цяжкая артылерыя па-сапраўднаму і дасведчаная. І вынік быў станоўчы. 5-0 супраць Туркспора. Нагадаем вам, сябры, ввогуле гэтым сезоне пакуль што Крумкачы толькі перамагаюць. Нагадаю тое, што перагулялі Трактар з лікам 5-0, потым Ураджайну з лікам 3-1 на гэтым полі. Тут жа згулялі супраць Ураджайнай у Кубцы, таксама перагулялі гэтую каманду. Ну і потым Туркспор, і вось перадача, і удар па воротам, перакладзена! Нічога сабе! Алексей Баранаў, і зараз з насады падае ён на газон. Канешне, вельмі крыўдны момант для Алексея Баранова, як было разгуляна і як не забіў Баранов, гэта просто пытанне века. Давай просто адзначым перадачу Коцкі на Мікаты. Вось гэта таксама засталося трошку па-за увагай. Менавіта ён выдаў такую перадачу, Алексей заставаўся толькі выдатна завершыць гэта, і все правильно рабіў ён. Просто трошку сапраўды не хапіла. Я, відаць, часам убираюся, калі футболісты кажуць, што не хапіла удачі, там, везення, все такое. Але гэта вось тая сітуацыя, калі сапраўды ўжо трошку удачі не хапіла. Так. Вось на некалькі сантыметраў, здаецца, ніжэй, і ўсё было б зусім іншым. Зусім выглядала іншым чынам. Зігмантовіч выдатна гуляе на выхадзе. І, напэўна, адзначым з табой, што гэты момант можна лічыць, напэўна, самым небяспечным матчы. Больш небяспечна я, напэўна, і не бачу. Рикошет у першым тайме, так. І зноў ад Алексея Баранова. Сапраўды, да, пакуль самы вялікі XG, напэўна, быў менавіта ў Алексея. Казлоўскі на фланг левы, дзе Варановіч. Чакаем і ад яго сёння галевых дзеянняў у выглядзе перадачы, а можа быць і галявога удару. Цікава, напэўна, варта адзначыць, гэта гуляе Александр Варановіч. Мала хто з футбалістаў да гэтай запраўляе футболку ў шорты, а Александр менавіта так выходзіць на поле. Трошки старамодным гэта быццам прынята лічыць, без парушэння правілаў Алексей Баранаў штрафной. Але зноў жа ён паднімаецца на нагі, і стрэл моцны, падкручаны ад Сергея Ланько, але недакладны. З нашага з табой ракурсу было добра бачна. Вось гэта падкрутка, як апускаўся, як закрушыўся гэты мяч. Але сапраўды не хапіла яму дакладнасці, вельмі гучна падтрымлівае нашу каманду заўзятарскі сектар. Зноў я кепска, Дзіма, пачынаю цябе чуць, але трываем за салодай. Я пакуль што нічога і не казаў. Але так, часам праз сектар, часам праз дыктара нам сапраўды даволі цяжка чуваць адзін аднаго. Ну што, парушэнне правілаў невялічкае з боку Кулышова. Марозік праз дом вырашыў разгуляць Гардзейчык, і ён гуляе на Алексея Казлоўскага. Тут жа Баранаў на Яноша Ладуська, і Ладуська знаходзіць свайго футбаліста на фланзе і спрабаваў там прайсці цікава Расціслаў Серы, нават атрымаў па нагах, але без парушэння правілаў у гульнявым моманце. Ну, слухай, мне здаецца, Расціслаў ўжо знайшоў сваё прызначэнне ў футболе, ён вельмі прыгожа
вельмі тэатральна падае на газон, часам зарабляючы такім чынам пенальці, і зараз таксама было, ну, ведаеш, як Станіслаўскі бы дакладна паверыў бы, а галоўны арбітр не. Зайцаў падзенне, зноў атрымаў па нагах, здаецца, ад таго ж суперніка, з якім ён сутыкаўся ўжо не аднойчы па ходу сённяшняй сустрэчы. І штрафны стрэл зноў, даволі цікавая пазіцыя, адсюль можна нешта прыдумаць цікавае, нешта такое эфектнае і эфектыўнае. Вось гэта галоўны, здаецца, крытэрый зараз таго, што трэба рабіць. Рабіць нешта эфектыўнае, каб все ж такі адкрыўся лік гэтым матчы на карысць Крумкачоў на 60-й хвіліне. Навошта? Вось, Дзіма, я не магу пра такое маўчаць. Вось я не ведаю, навошта зараз заўзятары крычаць, што п'яны шмолік судзіць лучше. Ну навошта? Сапраўды, ўсё ж такі гэта можа таксама правесці да нейкіх санкцыяў супраць каманды. Мне проста неёмка, таму што мы ўсе падтрымліваем адзін і той жа клуб, але часам у такіх выпадках гэта па-сапраўднаму сорамна. Ну вось такое меркаванне у цябе. Мне проста здаецца, што гэта не вельмі этычна, але па-першае, ўсё ж такі гэта можа паўплываць на тое, як да клуба будуць потым ставіцца на ўзроўні кіраўніцтва лігай. Потому что арбітр дакладна мае права ўнесці такія моманты да пратаколу, і потым ужо могуць і нейкія санкцыі быць, бо праз заўзятараў былі такія выпадкі, каманды гулялі ці адзін, ці больш матчаў без гэтых самых заўзятараў. І таму свята футбола было сапсавана і для заўзятараў адной каманды, і для другой таксама, таму што іх жа таксама не пускаюць. І для футбалістаў гэта таксама матч такі. То бок, нават горш, чым таварыскі, бо на таварыскі матч нашыя заўзятары ходзяць таксама вельмі добра. Працягваецца гульня, зараз капітан Энергетыка дасылае мяч наперад, і хутка вельмі ідзе гэта атака, перадача ў цэнтр. Гарадзейчык гуляе добра, і зараз, ведаеш, сэрца маё ёкнула крышачку, таму што перадача ад Гарадзейчыка была нібыта такая з памылкай. Перадача, ну што, можна біць, Марозік, не хапае зараз шансу, не ведаю чаго яшчэ, вязення. Не добраўся да мяча Ярослаў, а Алексей Хадневіч хутка з'явіцца на поле. Ну што, вось, вы прасілі Хадневіча, вось вам Алексей Хадневіч, вось вам лепшы бамбардзір у другой лізе за ўсю гісторыю чэмпіянату Беларусі. Складана не здагадацца, замест каго выходзіць на поле. Хадневіч сапраўды мяняе Сергея Ланько, і будзе неўзабаве яшчэ замена ў складзе Энергетыка. На поле з'явіцца Дмітрий Міцкевіч, 18-гадовы футбаліст, замест каго ён выйдзе, пакуль для мяне пытанне, але неўзабаве мы з тобой хутчэй за ўсё гэта пабачым. Ну так, да сканчэння гэтага эпізода Павел Ваўчэцкі наўрад ці будзе ўносіць нейкія змены. Дачакаецца ён сканчэння гэтага кутавога. Ну што, падача. І залунаў мяч над штрафной пляцоўкай. Будзе зараз вынас Энергетыка. Вынас няўдалы, бо сыходзіць мяч за бакавую лінію на карысць Крумкачоў. І вось тут галоўны трэнер Энергетыка можа так збіць крышачку тэмп атакі Крумкачоў якраз метадам правядзення замены. І так, Дмітрий Міцкевіч. Поле пакідае 6-й нумар Даніл Супранюк, як мы з тобой побачылі на броўцы, а ў гульню вступае сапраўды Дмітрий Міцкевіч, яшчэ раз адзначу, 18-гадовы, зусім малады футбаліст. Яны яшчэ 17 так гадовыя. 17, трошки я ўжо паспяшаўся. Абодва пры тым. Адзін верасеньскі, а вось Дмітрий Міцкевіч, ён ліпеньскі. 31 ліпеня 7-го года ён нарадзіўся. Ну што, а вось і момант цікавы, вось і Ашрафі, удар па брамах, і Віталь Зігмантович надзейна гуляе. Размінка атрымалася для нашага брамніка, тым не менш, ні ў якім разе не зычым мы часта бачыць яго ў гульні. А пакуль Павел Ваўчэцкі дзячыць свайму футбалісту за гульню, сапраўды, да, вельмі малады, такі яшчэ падлеткавы ўзрост гэты футбаліст Даніл Супранюк, які між тым досыць добра адгуляў, часта мы яго згадвалі ў установчым ключы з табой, як мне здаецца. Так, сапраўды, ведаеш, вось гэта таксама тое, за што можна паважаць Павла Ваўчэцкага. Ён сапраўды шмат маладых футбалістаў у склад водзіць, ім давярае. Гэта вельмі круто, таму што, як мы ведаем, на самой справе пэўны крызіс з маладым такім пакаленнем беларускіх футбалістаў ёсць.
сапраўды ёсць, бо ведаеш, вельмі шмат мы узгадваем беларускіх футбалістаў, якія гулялі там у нулявыя ці нават у 90-е, такія як Ну давай, прыгадвай там Белькевічаў, Александр Хацкевіч ці Бялькевіч, так, Кутузаў, ну вось я маю на ўвазе менавіта такіх футбалістаў. А вось пра футбалістаў, якія гуляюць зараз, ну здаецца, ведаюць, на жаль, не ўсе. Ці гэта звязана з пэўным падзеннем цікавосці да футбола, але я ў гэта не вельмі веру. Удар яшчэ адзін. Даўран Кулышоў той самы, пра якога мы згадвалі з тобой на пачатку матча, пра ягоную пэўную матывацыю на сённяшні матч. Менавіта ён прабіваў зараз па браме. І слухай, Діма, ўжо як я бачу 20 хвілін другого тайма мінула, то бок да экватар набліжаецца другі тайм, лік па-ранейшаму 0-0, як мы з тобой і чакалі. Простай гульні ні ў якім разе не атрымліваецца, і ў тым ліку гульні вынікова не атрымліваецца, бо 5 галамі, якія ў сярэднім забіваюцца ў гэтых матчах, ну не пахне зусім. Ну вось так, пакуль што супраць традыцыі ідзе гэты матч, супраць традыцыі ідуць крумкачы, пакуль што не забіваюць, але нагадаю, што вось апошні матч афіцыйна супраць гэтымі камандамі ён і скончыўся з такім мінімумам, амаль што мінімумам галоў, гэта 2-1, мінімальная перамога крумкачоў і што такое 3 галы для гэтага матчу? Таксама гэта было вельмі складана, бо нагадаю, Євген Гардзейчык на апошніх хвілінах толькі вырваў такую патрэбную перамогу для крумкачоў. Серы зачапіўся зараз за мяч, Хадневіч чакае перадачу, разгулялі за Марозікам і Хадневіч з мячом, можна даваць перадачу дакладна ў рукі Тимофею Тихановичу. Ці то перадача, ці то стрэл, але больш падобна было да перадачы выканання Алексея Хадневіча. Слухай, згадаў ты вось гол на апошніх хвілінах ад Гардзейчыка, а чаму б сёння яму не паўтарыць той же самы свой рух і не вырваць перамогу для нашай каманды? Паназіраем. І пэўны час ёсць. Пэўны час, ёсць пэўныя моманты. Іх стала больш, мне здаецца, у параўнанні з таймам першым. І Коскіна Міката вось тут памыліўся, на жаль, наш футболіст. Назіраю я, Дима, у комментариях. Хочу поглядеть, что у нас там отбывается. Помню, у Бреста и Гродно, которые играют в вышке в разные года, там были санкции к болельщикам, штраф клубу или запрет для болельщиков, я уже смутно помню. Ну вось дакладна пра што і казаў, гэта не толькі гісторыя пра Беларусь, гэта гісторыя пра самыя розныя краіны, самыя розныя чэмпіянаты, узроўні чэмпіянатаў. Я маю на ўвазе менавіта ці гэта другая ліга, ці трэця, ці першая. Сапраўды вось такія вось дзеянні заўзятараў, нават адна крычалка ці адзін нейкі там фрукт, ён можа сапсаваць гісторыю з наведванасцю і гэтак далей. Калі ты пра фрукты згадваеш, пра эту всю садавіну гародніну, я, канешне, прыгадваю перформанс заўзятараў у матчы супраць Ураджайнай летась, здаецца, ці пазалетась, гэта ўжо было трошки заблытаўся як, калі так, гэта быў канец лета, якраз перыяд збора ўраджаю. Вось мы пра гэта таксама з Антонам Вакульчыкам мінулы раз. Не ведаю, ці было гэта ў эфіры, ці не было, мы пра гэта таксама размаўлялі, што вось такія перформансы яркія, яскравыя, цікавыя, канцэптуальныя. Смачныя, так бы мовіць. Смачныя. Ну а тут вось небяспечны момант з кім? З Кулышовым ці хто там? Не, гэта Віктор Завадзіч. Віктор Завадзіч пакутаваў в галаву, здаецца. Прыляцела яму ад Варановіча. Прыгадваючы той перформанс, ведаеш, хто больш за ўсё быў яму рады, як мне здаецца? Так. Сын Сергея Казякі, Мікіта, калі не памыляюся я ўжо магу блытаць трошку прозвішча, ён быў больш за ўсё задаволены, бо з таго матчу ён знёс, наколькі я памятаю, кукурузкі да хаты, нешта яшчэ. Вельмі быў ён рады такому перформансу, а пакуль Марозік па флангу левым будзе прастрэльваць. І які момант, бог ты мой, і зноў не забіваюць крумкачы, хто там выходзіў на мяч? Гэта быў, здаецца, Расціслаў Серы, і яму не хапіла сантыметраў, каб трапіць у браму. І там, канешне, дзякуючы намаганням абаронцы, гэта не атрымалася, бо менавіта абаронца апошні, хто крануўся мяча, і зараз Варановіч зноў будзе падаваць вуглавы. Шмат кутнікаў бачым мы ў тайме другім, і ўжо не першае ў выкананні нашай каманды.
Баранаў заходзіў на стрэл галавой, але да мяча так і не дабраўся. Ёсць магчымасць для контратакі, але Тарчыла за мяч не чапляецца. І Коскі, які такі нізкарослы гулец, таму заставаўся страхаваць Тарчылу. Ён менавіта зараз з мячом. Не падумайце, што ў цэнтр абароны апусціўся гуляць Коскі на Міката. Гэта сітуатыўнае яго месцазнаходжання. Так, сапраўды, заўсёды так і адбывалася. Вось Ілля Зайцаў даволі часта знаходзіцца не ў штрафной пляцоўкі, калі гаворка ідзе пра стандарты. А зараз вось небяспечны момант, і які моцны і класны на самой справе стрэл атрымаўся Сергея Тарчылы. Віталій Зігмантович ратуе зараз нашу каманду, і потым таксама вельмі добра згуляў ён ужо на выхадзе, не даў дабіць. А вось абаронца, здаецца, заблытаўся в моменце, а вось што было зараз, незразумела. Гэта проста вынас на 1000 кіламетраў наперад, каб болбоем бегчы за мячом. Баранаў згарае зараз Баранаў, бо падчапіў яго, ведаеш, так, са спіны футбаліст Энергетыка, забраў яго мяч, і зараз Віктор Завадзіч выдатна згуляў у цэнтры. Ну што, цяпер ужо атака Энергетыка. Падабаецца мне гэты матч, не гледзячы на лік 0-0. Ведаеш, такі самы вялікі супраціў, які сустракалі крумкачы ў гэтым сезоне, мы назіраем з табой сёння, як мне здаецца. Бо нават ураджайна ў другім тайме падсела. Ну, ўжо проста не хапіла фізічна такой моцы, каб стрымаць той націск з боку крумкачоў, які быў. Які моманты можна забіваць Энергетыку, але выдатна гуляе Гардзейчык, здаецца, у моманце супраць дваіх фактычна застаўся Яўген і Віктор Завадзіч з Даўранам Кулышовым не перагулялі нашага абаронцу. Зноў такі плюсик да гульні, як і на Гардзейчыка ў гэтым матчы. Ну, ведаеш, вось ён ратуе нас у тылах, так скажем. Мабыць, сапраўды трэба нам чакаць некага перформанса наперадзе потым ад нашага цэнтральнага абаронцы. Ашрафі згубіў мяч у простай сітуацыі. Зігмантович проста і спакойна увядзе яго у гульню. Козловскі на Варановича. Морозик в карананні поджимали там, подтискивали Варановича. Я вже, Дима, ведаю, хто наступний з'явиться у складі Енергетика. Даніїл Міхальов почує, Павел Волчецький покликав менавіта гэтага гульца. То бок неўзабаве побачым мы яго. Сябры магу блытаць, але здаецца, што таксама ёсць крумкачоўскае мінулае ў гэтага гульца. Калі памятаеце, валодаеце інфармацыяй, падкажыце ў каментарах, ці выступаў за нас гэты гулец, а можа я і памыляюся. Што, Януш Ладуцька, бачыш, як нізка апусціўся? Вось, я так разумею, што гэта якраз розыгрыш, так, таму што дагэтуль Алексей Козловскі і Яўген Гардзейчык знаходзяцца ў цэнтры, а Януш Ладуцька ўжо нападнік, здаецца. Зараз амаль такі не атрымаў ён перадачу. Так. Амаль атрымаў ён перадачу наперадзе. Ну, а чаму не? Вось на самой справе пазіцыя сёння такая, што ён можа гуляць і бокс-ту-бокса. Не абавязкова ён гуляе толькі на нізе. Ён таксама ідзе і наверх. Да, но пра крумкачоўскае мінулае Данілу Міхалёва это я нешта сасніў, паглядзеў, не было такога. Мусіць, это нешта такое з маіх фантазій. І так бывае. Бывае, на шчасце. Я ўвогуле падкажу табе, гэта быў матч з Шахцёрам з Петрыкава, але пра гэта пазней. Хадневіч не атрымае, на жаль, перадачу. Вось у іх было два гульцы, якіх я чамусьці, вось ведаеш, як Тайлера Дэрдэна спрымаў за аднаго чалавека. І я распавядаў некалькі разоў за матч пра, здаецца, ці гэта быў Павел Зуевіч, ці хтосьці з кім я яго путаў, я ўжо не памятаю дакладна прозвішча, але мяне толькі потым мой калега Александр Ярамш паправіў, што такого гульца ў складзе крумкачоў ввогуле ніколі не было і пра каго я ввогуле распавядаю. А вось так і атрымалася. Таму, ведаеш, ты толькі дапусціў, што ён гуляў, а я пра гэта сцвярджаў. Таму гэта ўсё ж такі розніца вялікая. Вы глядзяце, Дзіма, замест каго з'яўляецца Даніла Міхалёў, хто ў нас там за бровачку? Не супраць, замест Віктора Завадзіча. Ён за бровачку не высыходзіць, ён быў у цэнтры, в самым цэнтры поля, таму спакойна ідзе ён у напрамку сваёй скамейкі. Завадзіч правіў даволі актыўны таксама матч, даволі дасведчаны гэта футбаліст, гуляў ён у другой лізе, здаецца, вось ужо і 5 гадоў таму за БДУ якраз, і там быў адным з лепшых бамбардзіраў каманды. Ну а зараз вось дапамагае камандзе на такім вось узроўні.
Зайцев уводит Дамагае мяч. камандзе энергетик. Так, выбачай, калі ласка. Ничего страшного, что мы назираем, будем уводить мяч от брамы Тимофея Тихановича, якого досить давно, я так не пам'ятаю, кабы была праца нейкая сур'ёзная. Ці може нешта я уже пропустил. Не, канешне, ён менавіта ён не ратаваў, канешне, каманду, але там абаронцы вельмі стараліся, каб да яго проста мяч не даляцеў. Ці ты памятаеш перакладзіну? Вось там ён таксама не ратаваў, але гола таксама не адбылося. Это уже давновато было. Так, футбольныя багі, здаецца, згулялі ў той момант за Тихановича. Ідзе час між тым, і Ашрафі ідзе супраць Варановича, удар па воротах. Уф, кранаецца мяч сетцы, але здаецца, што ці з знешняга боку, ці ввогуле той сетцы, якая, так скажем, агароджвае поле. 30 хвіліна у нас до заканчэння падыходзіць, то бок 15 хвілінаў засталося назіраць гэты матч, і плюс час дададзены. І Тарчыла будзе выконваць яшчэ адзін кутнік. Мне здаецца, ўжо можа кутнікаў 6-7 у другім тайме мы назіралі, але гэтым разам это быў самы няўдалы з тых, якія даводзілася назіраць сёння. Ну, здаецца, што накіроўваў ён мяч у бліжэйшы вугал, там і крумкачы ўсё кантраліравалі, і ўвогуле не атрымалася. Настолькі добра, наколькі ён хацеў. Здаецца, перадача ў цэнтр няўдалая. Ростислав Серый у стылі Сергея Ланько спрабаваў так разгуляць мяч, але ўсё ж такі Ростислав Серый, не Сергей Ланько, ёсць у яго сваі пэўныя такія каштоўныя якасці. Так. Ладудька шукае адресата для мяча, выбірае перадачу назад. На вялікі жаль, мы ж больш зацікаўлены на перадачах наперад. Варанович у адзін дотык хацеў адгуляцца з Марозікам, атрымалася яшчэ цікавей. Праз Баранова мяч зноў у Варановича. І што, падбор забіраюць футбалісты энергетыка, і ўжо Кулышов імкнецца развіваць атаку свае каманды флангам правым, але трошки такая недадачу. Згубіла тэмп гэтая атака, але... Ашрафі перагуляў Баранова, ідзе наперад. Перадача. І зноў Ашрафі. Зноў ён шукае зараз капітана сваёй каманды, і стрэл ад Тарчылы. Вельмі моцны, але вельмі недакладны, кудысьці там за мяжу, здаецца, цэнтра алімпійскага рэзерва. Зараз ён паляцеў. Я зноў выступаў у якасці плеймейкера, і гэтым разам на Марозік, які памыляюцца ў такой невымушанай сітуацыі, як мне здаецца. І Козловскага праходзіць, і што? Пенальці, 11-метровый стрэл зараз прызначаецца ў браму Віталія Зыгмантовіча. Ведаеш, з маёй пазіцыі было адчуванне, што сапраўды кантакт быў, і кантакт быў такі супраць правілаў, таму на 33-й хвіліне другога тайма, здаецца, гэта менавіта 79-я хвіліна, 78-я, так, 78-я хвіліна, атрымлівае энергетык права на то, каб прабіць пенальці ў браму Крумкачоў. Ну што, вось Крумкачы кроку ад таго, каб упершыню ў гэтым сезоне саступаць у ліку па ходзе сустрэчы. Будзе яшчэ адна замена ў складзе нашай каманды, але пра гэта пасля пенальці. Мікіта Кухцік на полі з'явіцца і сімвалізуе Константин Куйму пра тое, што мусіць адбыцца замена, ці даць дазвол галоўны арбітр. Ён сапраўды гэты дазвол дае, і поле пакіне хто? Козловскі, здаецца, той самы гулец, якога перагулялі двойчы в эпізодзе. Мікіта Кухцік ужо рыхтаваўся да выхаду на поле, таму здаецца, што каб быў ён на поле хвіліну таму, мабыць, і пенальці не было б, таму што проста ён быў пасвяжэй і згуляў бы крышачку якасней супраць Ашрафі. Ну што, Віталій Зыгмантович. Першы пенальці ў браму Крумкачоў у гэтым сезоне, пакуль не прабівалі пенальці ў нашу браму, прабівалі мы, не ўсе, правда, рэалізавалі. Таму паназіраем за гэтай дуэлю. Між тым, дуэль двух Віталёў, калі не памыляюся, сапраўды Віталь Савошка супраць Віталя Зыгмантовича. Открывае лік у матчы Віталь Савошка на 79-й хвіліне гэтага матча. Ёсць яшчэ 10 хвілін у Крумкачоў, каб перагарнуць хаду гэтага матчу. Можа быць, яшчэ і замены нейкія падрыхтуе Владзімир Бошма, каб перагарнуць гэты матч. Маглі б хуценька разгуляць нашы футбалісты, каб все былі на чужой палове. Не было пакуль брамніка Тимофея Тихановича. Ёсць невялічкая група актыўных вельмі заўзятараў энергетыкі, яны зараз лікавалі.
Але вот за Крумкачоў зараз такая, ведаеш, глеба, каб нейкія пэўныя вынікі таксама зрабіць, бо Крумкачам трэба ісці наперад, трэба зараз будзе камандзе раскрывацца, насамрэч рызыкаваць, але ўсё ж такі рызыкаваць трэба. Так сам, ведаеш, інвеставаць у уласную перамогу сёння. Я бачу два пазітыўныя моманты ў гэтай сітуацыі, у тым, як сітуацыя развіваецца зараз. Першае, такі лік у матчы, ён адбіваецца на тым, што ў нас пабольшала, Дзіма, гледачоў трансляцыі, гэта мы заўжды рады. А па-другое, добра, што каманда апынулася ў такой сітуацыі, бо, ну, хто яго ведае, на больш позніх этапах сезона, магчыма, такія эпізоды будуць здарацца, і добра, калі каманда ўжо будзе да іх гатова. Будзе ведаць, як на гэта рэагаваць, уключацца. І зараз парушэнне правілаў, ну што, Ілля Зайцаў зноў зарабляе на сабе, і на сваёй справе момант зноў добры для Крумкачоў, можна нешта прыдумаць, калі не ідзе гол з непасрэдна гульні, чаму б не прынесці гол за стандартнага становішча, і Коскіна Міката будзе выконваць зараз. Мне Варанович, цікава. Варанович застаецца ў якасці падстрахоўкі разам з Іллём Зайцевым, будуць сцерагчы на Сергея Тарчылу. А пакуль пераносім увагу ў штрафную суперніка, Гардзейчык. Гардзейчык б'е. Дзіма, будзем лічыць, што Гардзейчык толькі прыстрэльваецца да брамы суперніка, і другі ягоны стрэл скончыцца больш вынікова. А вось якраз такі разважаў, хто можа на полі з'явіцца, гэта ўжо Артём Варэнковіч. Нумар 44, гэта відавочны нападнік, то бок узмацнення групы атакі. Ну, здаецца, кагосьці з групы абароны можа зняць зараз Владзімір Бушман. Паглядзім, хто будзе тым, хто сойдзе. А ці не Коскіна Міката гэта? Сапраўды? Здаецца, Коскіна Міката... Такая зваротная замена адбылася ў нас з вамі. Не ведаю, ці не задаволены гульнёй, ці гэта сапраўды такое тактычнае рашэнне, што трэба было зняць Коскі, менавіта ім вырашыў ахвяраваць. Не ведаю, можа быць, пасля матча запытае прэс-служба. Чым было абгрунтавана менавіта такая замена у Владзіміра Бушмы? А пакуль Тимофей Тиханович мяч выносіць далёка, наперад. Ужо спрашчаць будуць эту гульню, я ўпэўнены, футбалісты Энергетыка, а пакуль за мяч чапляецца Хадневіч, пад яго адкрываўся Варанович, але з Янушам Ладуцкам разгулялі мяч. Гардзейчык, фланг правы падключаюць у выглядзе Іллі Зайцева, свежы Варанковіч у гульню ўключаецца. І што, не выпускаюць мяч за бакавую нашы футбалісты. Варанковіч арыгінальна аддаваў, і добра, што дакладна апынулася гэта перадача. Януш у штрафную, але не дакладна на гэты раз. Зігмантович з мячом на Кухціка. І Кухцік ці сам пацягне, ці будзе шукаць некага наперадзе. А што вось гэта за свісток? Пакуль не зразумела, на сваёй справе на карысць зараз абараняючыйся камандзе гэты быў свісток, таму што працягвалася гульня, і нават без Іллі Зайцева, які зноў знаходзіцца на газоне. Ну вось, ведаеш, такая сітуацыя, якая напружвае вельмі часта Ілля Зайцаў. І ці не патрэбная там замена? Што Максім Кізюренка можа выйсці на пазіцыю Іллі Зайцева, як мне здаецца, самае такое, што напрошваецца варыянт замены. Паназіраем мы ў бліжэйшыя хвіліны, а пакуль Хадневіч не робіцца ўсё ж такі адресатам перадач. Тым не менш спрабуюць падпрыціснуць суперніка нашыя футбалісты. І гэта працуе. Недакладная перадача, Януш на Кухціка, і ўжо наша каманда валодае мячом. В прынцыпе, гэта будзе прадказальным, калі каманда забярэ мяч пад кантроль на апошняй хвіліне. Галоўна, каб канвертавала гэта ў перавагу на табло. Зайцаў на хуткасці, перадача! І на кутавы сходзіць мяч, Даніл Гарачка згуляў надзейна. І хто ж гэтым разам будзе выконваць? Коскі в поле пакінуў, значыць, Александр Варанович кіруецца да гэтага мяча. Чакаем мы ад нашага найлепшага асістэнта папаўнення ягонага галявога рахунка. Можа быць, ужо і ў гэтай сітуацыі, у штрафной все высокія. Бачым мы там і Януша Ладуцку, і Алексея Баранова, і Евгена Гардзейчыка, і ў тым ліку Алексея Хадневіча. І што, ёсць момант, можна забіваць 1-1! Алексей Хадневіч! І он забівае ў сутацы. І на самой справе я вось вельмі баяўся, што будзе зараз свісток, таму што голкіпер Тимофей Тиханович, ён там быў на газоне ў моманце, сутыкнуўся з кімсьці. Я вельмі
ведаеш, хваляваўся, што гэта будзе нейкае парушэнне правілаў супраць голкіпера, бо разабрацца там было не вельмі шмат часу і вельмі цяжка, але вось 1-1, крумкачы даволі хутка вяртаюцца ў гульню і можна працягваць, як гаварыцца, з нуля. Да, Алексей Хадневич забивает свой 8-й мяч у регулярном чемпионате нашей другой лиги. Может быть, робится... Так, працягвай. Может быть, робится одним з найлепших бомбардиров наогул. Я не ведаю, яка ситуація там у інших дивізіонах, але цікаво зазирнути у гэтую статистику было б. Але виключно не до того нам зараз, Діма, з тобою. Ми з Олексієм наогул цьоцкі, обидва Олексій Дмитрієвич, обидва на ВІЧ прозвища кончаються, карацей. Так само будемо лічити, що це на щастя, що цей матч не коментую я. Хоча б це би ніяким чином я і не впливаю на гэта. Алексей Хадневич у мою відсутність винікова, вельми винікова гуляє. Я тільки про це і хотів сказати, що так. Апошні матч так само провів він добре. Хотя тебе не было не только в студии, а еще и на стадионе. Так. На жаль. Варанович забирає м'яч і треба скористатися ось гэтым імпульсом, але, на великий жаль, недокладну передачу робить Варанович. Треба бути пільними, бо ведаєш, у сезоні, особливо коли це, в сезоні 23-го году команда вельми часто означалася тим, що забивши гол, вельми хутко пропускали ми, тому треба трошки поклопотитися про концентрацію футболісту. І крумкачі йдуть в атаку. Вот зараз так само треба, ведаєш, з такою холодною головою, холодним емоційним фоном проаналізувати цю ситуацію, яка склалася, бо, звісно, зараз 1-1, зараз емоції, вони йдуть, летять, вони горять. Але крумкачам не треба гуляти ризиковано, ось менавіта зараз. Треба крышечку дати собі. Отшуть эту ситуацию. Гордейчик, я хотел бы... это выдавать. Гордейчик, хотел сказать, я зараз на классе сгулял, вельми грамотно супротив суперника Євген. Классное вражение Євген покидає, не раз уже он страховал своих партнеров у нас. Между тем уже яка, 87-я хвилина стартувала, тому трошки більше за 3 хвилини основного часу і час додадений нас чекає. Куктик мяч випускає за бокову і аут на користь суперника. Микита Шпілєвський хутенько вводить його у гульню. Віталь Савошко на шибеку. Варто попресінгувати нашого былого гульца. Серый неблаго скидывал, але трошки не по адресі, а по Хадневич. 1. Сантиметр зараз розділяють Хадневича від дубля. І крумкачі від того, як вийти наперед у цьому матчі. Ну що, видиш, доволі добрий знак. Добрий знак. Крумкачі завяліся, крумкачі почали гуляти. І ось мені здається, що тут навіть не Олексій Хадневич причина, бо ми пропустили вже з Олексієм Хадневичем в складі. Так, все, хлопець Олексія Хадневича в ефірі, давай помовчим. Щастя любить тишину і сподіваюся, що Олексій, коли будемо раді його згадувати, відкаже нам узаємністю і все ж таки притягне нашу увагу своїм ще одним голом у гэтым матчі. Да, Діма, більше у нас глядачів, гэта не може не тішити. Ну і матч, сапраўды, якраз таки то, як він складається, відавочна сприяє такої кількості глядачів нашої трансляції. Януш тягне м'яч направо на Іллю Зайцева, і кутник заробляє наша команда. Олександр Варанович уже по змовченню керується до кутника, каб виконати ще одне стандартне становище. Тим часом 43-я хвилина, ну, короче, 88-я хвилина нас подоходит до закінчення. Все частей будемо глядіти з тобою на табло, сочить за часом. І, на великий жаль, не доведаємося, скільки ж було додати до основного часу матчу. Подача. Нешта нагадує ситуацію з першим голом. Замітусився м'яч трошки у штрафну, і неупевнено гуляв Тимофій Тиханович, але все ж таки цим разом розрядили обстановку, хоча подбор застається за нашою командою Ілля Зайцев. І Серый, амаль центральный оборонца. Зараз і передача няўдалая. І што, вось гэта небяспечна, бо Тарчыла бяжыць наперад, і няма становішча па-за гульнёй. Тарчыла выходзіць раз на раз і 2-1. На апошніх хвілінах памылка прыводзіць да таго, што энергетык вырываецца наперад і ідзе Тарчыла зараз красавацца перад заўзятарамі крумкачоў. Ну што, 2-1.
Да, матч сапраўды відовішчны, цікавы. Раздаюць зараз жоўтых картак трэнерскаму штабу «Энергетика». Вось видиш, момент переглядзець, конечно, хочется. Ростислав серый памыліўся з перадачай, пасля гэтага пайшла контратака. Ну вось Ростислав. Иди теперь зарабляй пенальти, ці адзначайся голевым дзеяннем. Ну што, 1 хвіліна асноўнага часу засталася, плюс час дададзены. Не ведаю, по такой гульні хвілінкі 3-4 нас яшчэ, мусіць, чакаюць. І зараз, я думаю, упэўнены ў гэтым вялікай колькасцю гульцы Крумкачоў пайдуць наперад. Ужо складанне робіцца мне фармуляваць думкі ад гэтага хвалявання, таго, што адбываецца на газоне, тым больш парушэнне правіл. І прылёг на газон гулец «Энергетика», спяшацца ён дакладна не будзе. Ну класны матч, Дима, як бы ён не скончыўся. На самой справе так, вельмі цікавы. І вось я на самой справе хочу звярнуцца да заўзятараў Крумкачоў. Пасля гэтага матча, сябры, мне здаецца, што ўсё ж такі прычыну шукаць у дзеяннях арбітра не вельмі добрая рэч зараз. А вось тут Ашрафі знайшоў, вось тут ужо і патасоўка пачалася. Ашрафі зараз паказвае, што ён хоча атрымаць Оскар, канешне. І вось тут пачалась сапраўдная драка, ўжо Шыбека пачаў сапраўдную драку, сапраўдную бойку. А Ашрафі на сваёй справе паказаў сабе як не джентльмен, як сапраўды чалавек, які вельмі благі чалавек. І, ну ведаеш, ці не знайшлі мы некага... За штуршок Янушу павінна быць чырвоная за то, што зрабіў Януш, шчыра кажучы. Ашрафі, канешне, на жоўтую згуляў зараз. А Валчецкая даўно ўжо павінны выдаліць. Не, ну вось зараз на сваёй справе Віталій Зігмантович не можа падняцца, там яго з'ехаў двумя нагамі, здаецца, Ашрафі. Ашрафі таксама павінен атрымаць чырвоную картку. Здаецца, што чырвоных картак сёння зараз будзе некалькі, таму што і Шыбека прыбяжаў, і нават паказваў, што ён не толькі футбаліст, а яшчэ і баксёр. І, канешне, жадаем здароўя мы зараз Зігмантовичу і плюс некалькі хвілінаў да дададзенага часу. Да не бачу, ці размінаюцца недзе Віталь Шчэрбін, не магу знайсці яго. А ці ёсць увогуле замены? Позіркам. Ну да, Валчецкая ўжо па шчырасці даўно павінны былі выдаліць, бо двойчы ён выходзіў Што, на... чырвоная картка, здаецца, Янушу Ладуцкі, чырвоная картка Шыбекі, ці жоўтая ўсё ж такі? Жоўтая картка, все, і толькі жоўтая картка Ашрафі. А як жа Шыбека? Ці Шыбека вогуле не будзе ніяк? Так жоўтую яму таксама далі, Шыбеку жоўтую выдалі, жоўты Шыбеку, жоўты на Ашрафі. Ох, да, цікава гэта ўсё. І ў каментарах нам падказваюць, што не хапае Старыкова. Можа быць, па сённяшняй гульні не хапіла сапраўды Арсеня у тым ліку. Януш поле пакідае, прапусціць наступны матч чэмпіянату. Здаецца, супраць Інформа мы будзем гуляць у наступным туры, калі нічого не памыляю. Не памыляюся я, Януш да поле пакідае каманду ў 10 капітан. Цікава, каму аддаў капітанскую павязку. Мусіў ці Яўгену Гардзейчыку, ці Іллю Зайцеву. Не так гэта істотна зараз. А Віталію Зігмантовичу працягваюць аказваць дапамогу. Ну, да. І вось зараз працягваецца аказанне дапамогі Віталію Зігмантовичу, бо, ну, сапраўды, Ашрафі там згуляў супраць правілаў. Я не ведаю, чаму яму не далі чырвоную картку ў гэтым моманце, бо ён, здаецца, пайшоў нагамі наперад на галкіпера ў падкаце. Ну, пэўнае пытанне ёсць. Канешне, зразумела, чаму настолькі злым падляцеў капітан каманды Януш Ладуцька. І вось шкада, што гэта таксама забірае у Крумкачоў той самы каштоўны час, і на які, мабыць, мог бы быць каштоўна как бы адгуляцца гэтай сустрэчы, бо не хочацца зыходзіць сёння з 0 балу. Не хочацца, але больш зато не хочацца, каб мы засталіся не толькі без капітана, але і без Віталія Зігмантовича ў наступных матчах. Ну, бо сапраўды там нешта здарылася з Віталём. Ці вярнецца ён на поле, ці не вярнецца? Ну і улічваючы то, як развіваецца гэты матч, часу зусім мінімум, напэўна, адзначым, што «Энергетик» сёння перарве сваю 10-матчавую серію з паразаў у супрацьстаяннях з Крумкачамі. Спадзяюся, можа быць, атрымаецца бал нам забраць у гэтым матчы. Хаця цуды футбольныя мы назіралі часам, і, можа быць, атрымаецца перагарнуць. Галоўнае, каб час даў галоўны арбітр нашай камандзе. Нагадаю, сённяшні матч абслугоўвае Ілля Шэлек, яму дапамагаюць Іван Спургяш і Юрый Харуженко, інспектор, якого сёння таксама чакае шмат працы, Дмітрый Ясінскі, занесці ўсе гэта карткі пратакола, адзначыць дзеянне
арбітраў і у тым ліку трэнерскіх штабаў абедзвюх каманд, бо яны таксама сёння выклікалі часам пытанні. Ну што, 93-я хвіліна, і Віталію Зигмантовичу прыйдзецца аддаць месца ў браме, здаецца, Алексею Баранову, ці хто, ці гэта Евген Гардзейчык. І няма ў нас замены, у 9 мы будзем працягваць. Вось і пытанне, чаму Ашрафі ўсё яшчэ на поле? Вось тут у мяне пытанне да арбітра ёсць. Бо Ашрафі нанёс траўму Віталію Зигмантовичу, траўму, праз якую ён не можа працягнуць матч, і Ашрафі пры гэтым ішоў на галкіпера. Ён ведаў, што ён рабіў, ён ішоў на яго нагамі наперад. Таму Рыза, канешне, 22 нумар зараз павінен быць недзе ў другім месцы, а не на поле, дзе ён зараз знаходзіцца. Ну, Бог яму суддзя, як кажуць людзі. А крумкачы ідуць наперад. Ну, мабыць, будзе яшчэ некалькі хвілінаў, каб все ж такі нешта зрабіць. Ведаш, на эмоцыях, на сапраўднай ярасці такой адгуляцца супраць суперніка. І памыляюцца энергетыкі ў атаке. Ну што, пабеглі крумкачы, паляцелі наперад. Баранаў. Я думаю, трэба спрашчаць гульню нашай камандзе, грузіць трошачку наперад. Ну што, наперад крумкачы. Паляцелі. Крумкачы ў гэтым матчы дакладна не заслугоўвалі паразы, таму вельмі хочацца, каб яе не атрымалася. Канешне, шансаў не вельмі шмат, але ну што рабіць? Трэба гуляць футбол, трэба гуляць далей. Мабыць, і энергетык згубіць канцэнтрацыю. Гардзейчык. Ну што, вось яго першае крананне ў якасці галкіпера. Да, цікава бачыць Евгена на такой пазіцыі, можа быць, добра себе зарэкамендуе і падседзець як бы нашых брамнікаў у гэтым сезоне. Ладно, трошки фантастычныя сцэнарыі я распавядаю, а пакуль Когцік наперад выразае на Барановича, але все ж таки разбираюцца ў этой сітуацыі футбалісты і энергетыка, і нікуды не будуць яны спяшацца, бо відавочна час працуе выключна на іх. У 9 супраць 11 зараз гуляюць нашыя футбалісты. На вялікі жаль, менавіта так развіваецца гэты матч. Ведаеш, все ж таки вось такія нават вельмі складаныя матчы, гэта мабыць, нават даволі карысна з якога пункту гледжання. Крумкачы пакуль што перамагалі даволі упэўнена. У кожным матчы все ж таки упэўненасць крумкачы дэманстравалі. Вось для таго, каб не заганарыцца моцна, мабыць, і такія матчы павінны быць. Ну і плюс матывацыя да каманды, ведаеш, адгуляцца перад самім сабой, перад заўзятарамі у матчах супраць Бабоўні у чацвер, сябры. Ну і, канешне, наступныя выходныя супраць Інформа. Ашрафі. Вонабі выдалі на Ашрафі. Павінны быць выдалены Ашрафі, але ён на поле, ён рабіў перадачу. І што, ёсць у нас яшчэ адно папярэджанне ў матчы, 21 нумар. Яго зарабіў Алексей Загавалка. Што ў нас адбывалася, Дзіма? Зараз зноў невялічкая спрэчка вакол, здаецца, належнасці мяча ці трактоўкі эпізода. І зараз замена, апошняя замена ў складзе энергетыка. Здаецца, 19 нумар Владзіслаў Падабед з'явіцца на поле. Ужо, зразумела, не столькі для гульні, сколькі для таго, каб збіць тэмп крумкачоў. Тарчыла перадае капітанскую павязку на Драшыбекі. Будзе рабіць гэта максімальна доўга. І поле пакідае. А тым часам Евген Гардзейчык будзе карыстацца, напэўна, апошняй магчымасцю для нашай каманды ў гэтым матчы. Будзе максімальна далёка адресаваць гэты мяч, і трэба вельмі пільна згуляць нашай камандзе ў гэтай сітуацыі, ні ў якім разе не забегчы ў становішча па-за гульнёй. І што? Восьмы фінальны свісток. І энергетык, ВСК «Энергетык» сёння вырывае перамогу ў матчы з крумкачамі пасля памылак. Яркім, яскравым выдаўся гэты матч. І вельмі неахвоча паціскаў зараз руку Владзімир Бушма. Я так проста прабач, што перапыню. Ну, сапраўды, мусіць, пытанне ёсць у яго па тым, як развіваўся гэты матч. Што, Дзіма, ладно, давай падводзіць вынікі. Нагадаем заўзятарам, што ў гэты чацвер ужо згуляем матч 1:32 Кубка Беларусі ў Кабылі супраць Бабоўні. Спадзяюся, каманда пакажа свой характар, рэабілітуецца ў гэты матч. А мы ж нагадаем, што нягледзячы на гэту паразу, крумкачы працягваюць узначальваць табліцу пасля 4 тураў. Гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Борисевич, і Дмитрий Подгорный. Дзякуй, што былі сёння з намі. А перамогі яшчэ будуць, сябры. Глядзіце нас на нашым канале. Пока-пока.